Мы уже пишемся, да? Что, можем начинать? Прывітанне, паважаныя сябры, прывітанне заўзятары крумкачоў, заўзятары туркспораў і нейтральныя гледачы. Сёння ў нас матч ужо 15-го тура чэмпіянату Менску па футболе 2026 года. Зусім крыху у нас ужо засталося да сканчэння сезону ў чэмпіянаце Менску. Зусім крыху засталося да пачатку фінальнага этапу другой лігі, які мы вельмі чакаем. І для вас гэтую гульню пракаментуем я, Мирослав Колас, і мой калега Яўген Ефімович. Прывітанне, Яўген. Добрый вечер. Да, добрый вечер всем любителям белорусского футбола, особенно любителям низших лиг, низших дивизионов, потому что это довольно специфичные люди. Это как бы, это заслуживает уважения, поэтому всех приветствуем, всем рады, всем слушателям, всем зрителям. И что мы видим? Что команда уже у нас выходит на поле, поэтому совсем скоро, буквально пару минут, и у нас начнется матч 15-го тура. Так, зусім крыху пачакаем і пачнем. Увага, паважаныя заўзятары, просім вас устаць для выканання дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Итак, пачнем сённяшнюю трансляцию. Давайте пачнем са склада гуляющих сёння команд. Склад футбольного клубу Туркспор. Такие зорки турецкого футболу, как Кенан Йылдыз, Хакан Чалканаглу, Арда Юлер и шматликие іншие турецкие моцные футболисты. Этот матч, конечно, так, крыху не доехали яны до Груганов, хотя, напэўна, могли б згуляць супраць крумкачоў, было б цікава. Абавязкова запрашаем іх у склад Туркспору, ці магчыма і крумкачоў. Ну, калі сур'ёзна, то за футбольны клуб Туркспор гуляюць сёння брамнік нумар 12 Кирилл Хомич, нумар 3 Максим Каневский, нумар 4 Андрей Момат, нумар 5 Владимир Жевнеров, нумар 7 Андрей Авижень, нумар 8 камерунский легионер Элвис Антони Мукудзи, нумар 9 украинский легионер Андрей Стржеус, нумар 11 Кирилл Ахмылко, нумар 13 капитан команды Илья Шарыпов, нумар 16 Сергей Гуща, нумар 17 Яўген Жевнеров, главный тренер команды Джингёс Хёкхан. Так, ну и, пожалуй, назовем состав команды Крумкачи. Это в воротах первый номер Кузин Арсений, далее пятый номер Ладуська Януш, 10-й Намиката Касуки, 17-й Родионов Иван, 20-й Гордейчик Евгений, 23-й Тамкович Мирослав, 24-й Цветков Константин, 66-й Добищук Владислав, 77-й Гоцман Данила, 79-й Антонович Егор и 99-й Воронкович, прошу прощения, Воронкович, да, Артем. И главный тренер это Бушман Владимир. Так, і суддзі сённяшняй гульні, галоўны суддзя Владимир Русакоў, яму дапамагаюць Юры Харуженко і Микита Тиханович, 4-й суддзя Эммануэль Чынвіокву, інспектор сённяшняй гульні Василь Каліноўскі, і, здаецца, каментатары гатовыя, гульцы гатовыя, усё гатова да сённяшняй гульні. Яўген, увогуле, ось, чаго чакаеш ад сённяшняга матчу? Такі матч лідара і аўтсайдера чэмпіянату Мінску, якія ў табе чаканні? Мои ожидания, ну, наверное, тут, опять же, до матча ребята, наши коллеги, обсуждали, что, к сожалению, наверное, игра будет довольно предсказуемая, с колоссальным, может не колоссальным, но ощутимым перевесом Крумкачей. И вопрос в том, наверное, какое количество забитых мячей мы сегодня увидим именно в ворота Туркспора. Поэтому звучали такие предположения, 4-5, поэтому если наши слушатели и зрители хотят попрактиковаться в прогнозировании, то могут оставлять свои предположения в комментариях.
А в конце мы посмотрим и увидим, кто был максимально близок и прав. И, кстати, что мне приглянулось, что вызвало неподдельный интерес, это 4-й судья. Я скажу, что не так часто даже на матчах высшей лиги, первой лиги увидишь темнокожего арбитра. Это прям прекрасно, потому что сегодня у нас матч получается такой максимально интернациональный. И это здорово, потому что футбол, в общем-то, игра международная, интернациональная, прекрасная, объединяет, примиряет и что? И заставляет любить эту жизнь. Да, ну насамрэч да Эммануэля Чынвёку крыху звыклі мы ўжо ён вось так атрымоўваецца што ён менавіта на стадыёне Груганы і на нашых матчах зразумела часта працуе 4-м арбітрам, ведаем яшчэ яго брата Габрыэля Чынвёку, які працуе таксама лінейным арбітрам. Таму так сёння атрымоўваецца гульня сапраўды крыху інтэрнацыянальная, бо ёсць легіянеры ў складзе абедзвюх гуляючых сёння каманд, і ў складзе Крумкачоў, і ў складзе Туркспора. Калі казаць пра жаданне ад сённяшняй гульні, ну напэўна ўсё зразумеюць. Вось мы не скрываем, што мы так крыху заўзеем за футбольны клуб Крумкачы, магчыма і не крыху. Дык вось быў такі крыху нервовы адрэзак у нашай каманды. Крумкачы гулялі вось супраць Менскага Мора, супраць Ураджайнай. Перад гэтым падыходзілі з перавесам у балах +6 ад бліжэйшых ад бліжэйшых супернікаў, ад Ураджайнай. І вось там было так крыху напружана, бо калі б Крумкачы дрэнна згулялі ў гэтых гульнях, калі б згубілі шмат балаў, то магла б быць нейкая далей барацьба за першае месца. Але Крумкачы вельмі ўпэўнена перамаглі ў гэтых матчах. Зараз, здаецца, ўжо ўсё зразумела, хто займе першую строчку у сезоне 26-го года ў менскім дывізіёне. Калі сёння Крумкачы перамагаюць 1 бал у 3 турах, застанецца набраць, каб ужо дэ юрэ сабе ўсё забяспечыць. Спадзяемся, ўжо ў наступным туры гэта адбудзецца. Ну а сёння хацелася б, напэўна, каб гульцы проста праявілі сабе, таму што наперадзе фінальны этап, месца на полі хопіць не ўсім. Шмат ёсць пазіцый, якія трэба Крумкачам узмацняць, шмат пазіцый, на якіх наадварот ёсць канкурэнцыя. Таму, канешне, вось пачынаецца ўжо такая падрыхтоўка да фінальнага этапу і пачынаецца прагляд гульцоў менавіта на галоўныя гульні сезону. Ну, канешне, узгадваецца вось гульня першага кола супраць Туркспора. Выйшла яна такая вельмі ўжо спакойная. Шчыра кажучы, зусім Туркспор ніякага супраціву не ўказаў. Зараз зразумела, што па класе футбалісты Туркспора Крумкачам саступаюць, але хацелася б, каб Туркспор паказаў хаця б нейкае жаданне, і вось гэтым жаданнем, магчыма, крыху кампенсаваў нейкую перавагу ў майстэрстве, якая ёсць у Крумкачоў. А вот в разрез твоим словам и твоим рассуждениям хочу отметить, что вот пока первые минуты, опять же, первые 3-4 минуты, игра пока абсолютно равна, как мне кажется. Я думаю, что по результатам первой игры, да и вообще в целом по результатам всех своих предыдущих игр, ребята из Туркспора сделали выводы и, в общем-то, стараются показать, навязать борьбу, и мы это сейчас видим на поле. И еще такой момент, как ты считаешь, опять же, мы понимаем, что такой явный или неявный перевес на стороне Крумкачей, и все от них ждут большого количества забитых мячей, в том числе и мы, но не будет ли какой-то недооценки, недонастроя на этот матч? Потому что, да, как ты правильно заметил, что осталось там добрать 1 очко. Первая позиция, она практически непоколебима. Туркспор, он, по-моему, на предпоследней строчке находится перед 15-м туром. Поэтому, да, опять же, вопрос силы и расставления этих сил в матче, он тоже очевиден. Но все же, не получилось такого, что завышенные ожидания могут не слабо так приземлить ребят. Как ты считаешь? Вось цікава, што сёння насамрэч даволі шмат асноўных гульцоў выйшла сёння на поле ў складзе Крумкачоў. Таму, напэўна, ўсё ж пра нейкую моцную недаацэнку гаворкі пакуль што не ідзе. Бо, бачым мы Ладуцька, Гардзейчык, Дабішук, Гоцман, тыя ж Коскі, Тамковіч, Артём Варанковіч, да якога апошнія матчы мы звыклі як да асноўнага цэнтр-форварда нашай каманды. Здаецца, амаль усе асноўныя гульцы, якія вось зараз даступныя, выйшлі сёння на поле.
поле, толькі вось Алексею Баранову яму далі крыху адпачыць. Ну, Алексей Баранов гэта, канешне, матор каманды, на мой погляд, пакуль што лепшы гулец гэтага сезону, і яму, магчыма, нейкі адпачынак і патрэбны, але ёсць ён на лаўцы запасных, калі што можа ўзмацніць гульню. Цікава, што ёсць на лаўцы запасных сёння і гуляючы трэнер Сергей Казека. Таксама будзе вельмі цікава паглядзець на яго, калі ён выйдзе. Так, зараз вось Даніла Гоцман урываецца ў штрафную, можа быць першы небяспечны момант, Варанковіч трэба вырашаць, але Кірыла Хоміч каманду ратуе. Вось першы сейф Кірылы Хоміча. Дарэчы, Кірыла Хоміч, калі хто не памятае, былы брамнік Крумкачоў у сезонах 23-24 гадоў за Крумкачы гуляў, 2 афіцыйныя гульні правёў, у таварыскіх гульнях выходзіў, пасля транзітам цераз Спартак у Трукспоры аказаўся, і вось будзе спрабаваць даказаць сваёй былой камандзе, што, магчыма, неяк яго недаацанілі ў яго мінулай камандзе. Усяго толькі 2 гульні за 1,5 сезона, гэта не шмат. У Трукспоры Кірыла Хоміч асноўны брамнік, і вось паглядзім. Таксама цікавая інтрыга на сёння. Акрамя Кірыла Хоміча ёсць, дарэчы, яшчэ адзін былы гулец у складзе футбольнага клуба Туркспор, які мае досвед выступу за Крумкачы у афіцыйных гульнях. Гэта Андрэй Стржэус, самы дасведчаны гулец Туркспора, які у тым выходзіў на поле за Дынамо Брэст у вышэйшай лізе ў свой час і гуляў за дубль Крумкачоў, калі Крумкачы яшчэ выступалі ў вышэйшай лізе, а ў 23-м годзе паўгады правёў у Крумкачах у другой лізе. Яшчэ адзін гулец, якому ёсць што Крумкачам даказаць. Таму вось спадзяемся, акрамя перамогі Крумкачоў, мы ўсё ж такі чакаем сёння цікавую гульню, цікавую барацьбу, таму спадзяемся, што з матывацыяй у Туркспора будзе ўсё ў парад. І вот зараз якраз Туркспор ідзе наперад, але хутка Тамкович адпрацоўвае ў абароне, Тамкович перарывае. Как раз таки немного не получилось у Андрея Стрижеуса. Так, пробовать мяч, он далеко его отпустил и случился перепад. И, кстати, хочу отметить, что вот под мои рассуждения о недооценке Крумкачи создали очень опасный момент, не один, а даже, по-моему, 3. И как бы тем самым будто бы словно услышали меня и сказали, что нет, мы все прекрасно понимаем, все будет, ждите. И, кстати, может быть даже и хорошо, что совсем недавно была товарищеская игра, по-моему, с Минским Динамо. Так, з командой Ю-17 Минского Динамо. Так. Я думаю, что получился такой очень даже ощутимый болезненный щелчок. И, в общем-то, о недооценке, недонастрое речи, наверное, все-таки быть не может. И все должно быть прям в порядке. Так, вельмі насамрэч такі быў вынік гэтай гульні, такі нечаканы зусім. На жаль, не было трансляцыі гэтай гульні, але цікава, што Крумкачы з камандай Менскага Дынамо Ю-17 ужо гулялі ў гэтым сезоне, гулялі весной. Тады, так, быў таксама складаны матч. Разумеем, што ў Дынамо моладзь таксама добрая, перспектыўная, лепшая моладзь краіна сабралася ў гэтым клубе. Але ўсё ж Крумкачы перамаглі, і нават перамога 1-0 здавалася, улічваючы, якія маладыя гульцы, там 16-17 год гуляюць за эту каманду, перамога 1-0 таксама здавалася не вельмі ўпэўненай, а зараз, ну, зусім, на мой погляд, сенсацыя, 1-6, і нават складана нечым аб'ясніць гэта ўсё. Разумеем, што не ўсе гульцы, якія ёсць у ростары Крумкачоў, згулялі ў той таварыскай гульні, была яна сярод тыдня, усё яшчэ на траўме Арсень Старыкаў, той жа Баранаў не згуляў тады, але, ну, канешне, выйшла зусім нечакана, і, магчыма, вось гэтая гульня павінна паказаць Крумкачам, што, канешне, вось гэтая разгромная перамогі ў менскім дывізіёне гэта добра, але мы разумеем, што наперадзе гульні з зусім іншымі сапернікамі, наперадзе гульні у тым ліку з дублямі клубаў вышэйшай лігі, а мы ведаем, што там і ёсць мужыкі з лаўкі клубаў вышэйшай лігі, такія як Карповіч, Наумаў, Грудзько, такія імёны. Вось Карповіч нядаўна ў зборнай гуляў, а зараз у турніры дублёраў. Ну, это такие парадоксы высшей лиги, да. И да, там, безусловно, есть игроки, футболисты, которым есть что доказывать своим тренерским штабом основных команд, поэтому просто точно не будет. И да, вот эти вот разгромные счета, это во многом такая комфортная ловушка, как мне кажется, потому что есть некое привыкание, что все должно получаться как будто бы само собой и где-то на полусложностях, но вот эти вот отлично, что в товарищеских играх вот эти вот щелчки такие, которые приземляют, они прям, мне кажется, делают очень хорошую работу. И вот даже буквально пару минут назад было видно, как в своей технической зоне тренер Крумкачей Бушма Владимир выходил и как бы довольно на повышенных тонах сделал какие-то корректировки и требовал от своих футболистов несколько подправить свои действия, потому что явно чем-то он недоволен.
Доволен, наверное, тем, что у нас уже 10-я минута, а счет пока еще 0-0. Я не скажу, что было прям очень много опасных моментов. Вот сейчас стандарт. Посмотрим, чем он Стандарт, Ягор Антонович у мяча. Антонович можа і прабіць, можна весці, мне здаецца, будзе навешваць, але не б'е па воротах. Спадзяваўся, не ведаю на што, магчыма, на памылку брамніка, але брамнік на месцы, брамнік гуляе ўпэўнена, Хоміч у парадку сёння пакуль што. Пра Ягора Антоновича, пра стандарты, гэта цікавы момант. У нас стандарты звычайна ў сезоне выконвае Арсень Старыкаў, і, шчыра кажучы, ну, ёсць праблемы са стандартамі, зусім мала галоў крумкачы забіваюць пасля акутнікаў, пасля штрафных. Вось, і зараз, калі Старыкаў на траўме, звычайна Антонович выконвае гэтыя падачы з кутнікаў, падачы са штрафных, але памятаем, што ў мінулым матчы падышоў да мяча на штрафны Алексей Баранаў і такім прамым трапным стрэлам патрапіў у браму. Пакуль што Баранаў на лаўцы, таму так, чакаем вось ад Антоновича, я асабіста чакаю, каб ён што-небудзь цікавае паказаў на стандартах, і не толькі. Вось зараз ідзе атака крумкачоў пад нашыя словы, пакуль што крумкачы не падыходзяць да брамы суперніка. Магчыма, зараз навес на Варанковіча. Варанковіч высокі хлопец і крыху не хапае, крыху правей за браму мяч пайшоў. Пакуль што мяч так вельмі часта аказваецца ў цэнтры поля, таму ёсць час пагутарыць аб нейкіх такіх тэмах, не звязаных з тым, што на поле адбываецца, але ну вось пакрысе здаецца, крумкачы так крыху да брамы суперніка падыходзяць. Але зараз здавалася, што Туркспор з мячом, добра, што крумкачы хутка мяч сабе павернулі. Так, зараз Дабішчук на Гардзейчыка, Цвяткоў вось так нізка апусціўся, і якраз на Антоновича. Антонович прыняў такі складаны быў мяч, але нічога не атрымалася, і мяч да Хоміча пайшоў. Было складана апрацаваць, канешне, такую перадачу. Вось зараз быў з мячом Энтані Мукудзі. Дарэчы, яшчэ адзін былы гулец крумкачоў, можна так сказаць. Энтані Мукудзі быў у нас на праглядзе мінула зімой, і было адчуванне, што ёсць шансы ў Мукудзі трапіць у склад нашай каманды, бо ну, шмат ён гуляў у таварыскіх гульнях, але не апынулася. І вось Мукудзі, які да гэтага выступаў за Полацак, працягвае ўжо трэці свой сезон у другой лізе за Туркспор праводзіць з 3 сезонаў Туркспора. Энтані Мукудзі, напэўна, такі ключавы гулец цэнтра поля для Туркспора. Зноў жа такі кажам пра тое, што у шмат ёсць гульцоў Туркспора, якім ёсць што даказваць. Магчыма, у Мукудзі нейкая мара трапіць у крумкачы засталася, не ведаем. Таму таксама ёсць матывацыя праявіць. Так, а вось гэты хлопец ужо ў крумкачах, на Міката. І на Міката губляе разам з Станковічем мяч. І вось небяспечная контратака і добрая перадача. І вось зараз Туркспору трэба вырашаць. Штанга выратоўвае крумкачы. Вось гэта было вельмі небяспечна. Кірыла Хмылко, нумар 11. Выдатна адкрыўся, выдатна яго прайшла перадача, выдатна прабіў. У вас ёсць магчымасць, паважаныя гледачы, так адматаць крыху трансляцыю, калі хто жадае, можаце перагледзець, чаму так адбылося, але ну вось вельмі добра ўсё апынулася і зусім пашанцавала крумкачам. Я ўжо думаў, што Туркспор у ліку павядзе. Было да гэтага вельмі блізка. Вось гэта сапраўдна небяспечны момант, якіх у крумкачоў сёння не было. Я отмечу, что оба Живнирова очень активничают на поле. У них как бы такая, где-то, наверное, даже через край спортивная злость и агрессия проявляется, потому что вот и в центре буквально пару минут назад был эпизод, когда была какая-то непонятная ситуация, и судье пришлось вмешаться. Было несколько таких непонятных ударов друг в друга мячом. И вот сейчас Евгений Живниров, 17 номер, тоже активно очень. Так, і вельмі хутка атака крумкачоў прайшла. Так, вось так усё спакойна было на полі. Зусім нядаўна яшчэ, але Туркспор правёў сваю атаку, Туркспор стварыў небяспечны момант, Туркспор, здаецца, мог павесці ў ліку, але ну, не забіваеш ты, забіваюць цябе. І калі я не памыляюся, нумар 23 Міраслаў Тамковіч забіў гол. Усё так вельмі проста, выдатна. Лік 1-0, вось толькі мы нерваваліся, што крумкачы могуць прайграваць, але зараз крумкачы ўжо вядуць 1-0,
І дыктар аб'яўляе гульца пад нумаром 23 Міраслаў Тамковіч. Вось Міраславу дакладна ёсць што даказваць. Вельмі такі неадназначны сезон Міраслаў праводзіць. У Міраслава выдатныя такія гульні, выдатныя дзесьці там на мяжы геніяльнасці. Ну проста яны так ідуць праз адну, а яшчэ праз адну яго ідуць гульні ну зусім ужо правальныя. Тамковіч можа выйсці на поле і заруйнаваць шмат момантаў ці зусім растварыцца, а можа выйсці і там забіць пару галоў, аддаць некалькі шыкоўных перадачаў. Вось зараз Тамковіч аказаўся там, дзе патрэбна было ў штрафной пляцоўкі суперніка і прастрэл з правага флангу замкнуў 1-0. Віншуем Тамковіча з голам. У нас здаецца вось з атакуючымі паўабаронцамі ў складзе яшчэ не ўсё зразумела, бо так ёсць Баранаў Старку, але Баранаў Старку могуць і апорных паўабаронцаў згуляць. А так ёсць Коскі, ёсць Тамковіч. Памятаем мы, што Іван Радзівонаў гуляў атакуючага паўабаронцу. Таму ну вось такі адзін пункцік, такі плюсік для сябе Міраслаў Тамковіч зарабіў і свае шансы на тое, каб магчыма стаць асноўным гульцом і далей, як мінімум выйсці ў наступным матчы ў стартавым складзе. Вось свае шансы Міраслаў Тамковіч павялічвае. То есть будем считать, что сегодня у него игра из разряда где-то приближенных к гениальности, да? Что еще хотел спросить, как ты считаешь, опять же, никоим образом не выражая неуважения и не ставя под сомнение навыки ребят из Туркспора, какой сегодня будет итоговый счет? Давай попробуем попрактиковаться тоже в прогнозировании. Какое твое мнение? Хочацца шмат галоў пабачыць сёння ад крумкачоў. Вось нейкі настрой, што ну калі ўжо гуляем такі матч, у якім магчыма ўсё хтосьці скажа, што зразумела было яшчэ да стартавага свістку і у гэтым нейкі сэнс будзе. Хочацца ўжо, каб гэты матч быў вясёлым, каб шмат было галоў. Я вось асабіста няма сёння ў заяўцы Александра Томчыка. Александр Томчык забіваў Туркспору ў першым коле. Томчыка няма, ёсць у заяўцы Казека. Вось я ад Казекі гол хачу пабачыць. У першую чаргу маё пажаданне. Ну а лік няхай будзе нейкі буйны 7-0. Вось крумкачы перамогуць сёння 7-0, так. Амбициозненько. Я думаю, что будет где-то, наверное, 5-1. Не знаю почему, но мне кажется, какой-нибудь 1 они все-таки затолкают. Причем не затолкают, но я думаю, что будет какая-нибудь там ошибка или расконцентрация. И вот, в общем-то, это придет к пропущенному мячу. Ну, так, прогнозы сделаны. Одну памылку ўжо бачылі ад абароны крумкачоў, і вось яна магла каштаваць даволі шмат. Конечно, калі Туркспор жадае сёння нейкую барацьбу навязаць, то вось такія моманты трэба рэалізоўваць. Было вельмі блізка. Зараз штрафны, да варот далёка, але ну вось у штрафную пляцоўку, напэўна, можна навесці. Нумар 13 Ілля Шарыпаў, капітан каманды. Шарыпаў так будзе навешваць. Шарыпаў, але спраўляецца абарона крумкачоў. І Сергей Гушча б'е здаёк, б'е недакладна. Ілля Шарыпа вельмі цікавы такі гулец для Туркспора. Капітан каманды, абаронца, вось мы бачым зараз ён у абароне знаходзіцца, але пры гэтым гэта лепшы бамбардзір Туркспора ў гэтым сезоне. Ілля Шарыпа 4 галы ўжо забіў. Ні ў каго больш у Туркспора столькі няма. Таму ну, напэўна, гулец, які больш за ўсё ўплывае на гульню Туркспора, гэта Ілля Шарыпа, і у тым ліку у атацы ад яго нейкая небяспека будзе сыходзіць, калі яшчэ нейкія моманты Туркспор створыць. А зараз з мячом у нас Іван Радзівонаў. Так, і зараз на левым фланзе мяч на Цвяткова. Цвяткова на Гардзейчыка пачынаецца вось гэты пазіцыйны розыгрыш. Гардзейчык, пакуль ідзе пазіцыйны розыгрыш, напэўна, нагадаем, трансляцыя ідзе на YouTube-каналах Крумкачоў і Федэрацыі футбола Мінска. Перад нейтральнымі гледачамі выбачаемся, што будзем так крыху за крумкачы заўзець. Зноў ж такі мы каментатары ўсё ж ад крумкачоў. Пад YouTube-трансляцыя на канале Крумкачоў ёсць спасылка на Donation Alerts, дзе можна добрую справу падтрымаць і крыху грашыма зрабіць так, каб трансляцыі рабіліся ўсё лепей-лепей, а таксама закликаем вас у чаты трансляцыі. Мы будзем час ад часу чытаць абедзве чата. Усе ваши пажаданні, пытанні. Вось, магчыма, хто-небудзь, які-небудзь хлопец жадае зрабіць прапанову сваёй дзяўчыне у чаце трансляцыі матчу Крумкачы Туркспор. Мне здаецца, гэта вельмі романтычна. Вось, калі так, абавязкова пішыце, мы ўсё зачытаем. Ну, калі сур'ёзна, ўсё зачытаем, пішыце. Давайте нейкую пераклічку правядзем, пішыце, з якога гораду падтрымліваеце Крумкачы або Туркспор. Ось зараз глядзім за стандартам.
надо сделать поправку, что прочитаем мы все, но не обязательно, что все озвучим, потому что мало ли что. Ну, Всё-таки- усё ў межах адэкватнасці, канешне, агучыць пастараемся. Так, зараз Антанович. Антанович здавалася, што заробіць чарговы кутнік, але не, і вось мяч у Туркспора, Стрыжэус выбівае. Няма нікога наперадзе з Туркспора, канешне, Туркспор ужо ўсёй камандай абараняецца, зразумела, быў стандарт, была перад гэтым пазіцыйная атака, такі працяглы ціск з боку крумкачоў. Гоцман, Наміката на Януша Ладуцьку, Ладуцька на Ягора Антановича. Вось тут, здавалася, можна было б навесіць, але не. Пакуль рыхтуюць крумкачы нешта, навешвае Ладуцька, і добра ён знайшоў вось Данілу Гоцмана на правым фланзе. Па задумцы добра, зусім крыху не хапіла. Калі б Гоцман да гэтага мяча паспеў, калі б так, ну, крыху інакш пайшоў бы гэты мяч, было б вельмі цікава, канешне. Так, і зараз з мячом Уладзімір Жэўнераў. Уладзімір Жэўнераў выбівае наперад. И вот офсайд. Очередной момент, да, который очень похож на тот, который случился, который привел к штанге. Благо сейчас был офсайд, да? Да. Цікава. І зараз нумар 11 Кирилла Хмылко на браму выбягаў. І здаецца, зразумела, на што сёння спадзяецца Туркспор. І нельга сказаць, што няма ніякай надзеі, бо моманты ёсць, моманты ствараюцца. Наша абарона памыляецца, дазваляе такія моманты рабіць. Таму, канешне, ёсць у Туркспора шансы. Дарэчы, трэба, напэўна, пагаварыць пра нашу тройку цэнтральных абаронцаў. Гэта цікава. У нас сёння у тройцы абаронцаў гуляюць Уладзіслаў Дабішчук, таксама Яўген Гардзейчык і Іван Радзівонаў. Вось мы ўжо ў гэтым сезоне крыху звыклі да тройкі, дзе Гардзейчык і Дабішчук гуляюць разам з Букай Неджы. Памятаем Буку Неджы. Такі, я вось у мінулай трансляцыі абяцаў, што мы пагутарым і сёння пра Буку Неджы, нагледзячы на тое, што ён сышоў, пагутарым пра Буку Неджы. Памятаем, што ён такі быў моцны тавгай, а зараз тройка крыху іншая, бо разам з Яўгенам Гардзейчыкам гуляюць два такія вельмі тэхнічныя цэнтральныя абаронцы, Дабішчук, Радзівонаў, якія умеюць кантраляваць мяч, умеюць і ў дрыблінг, і ў перадачы, і здаецца, што і Дабішчук і Радзівонаў яны могуць гуляць і апорных паабаронцаў, і атакуючых паабаронцаў. Бачылі мы ўжо ў гэтым сезоне. А зараз два ў нас такія вельмі тэхнічныя цэнтральныя абаронцы. Часам кажуць, што цэнтральныя абаронцы гэта галаўны боль для каманды, але, ну, паглядзім, што сёння, вось пакуль што гэта хутчэй падобна на праўду. Трэба, конечно, пераглядаць моманты, глядзець, хто там памыляўся ў гэтых выхадах Туркспора, але моманты Туркспор стварае. У любым выпадку эксперымент такі вельмі цікавы, бо, ну, мне здаецца, што вось калі па імёнах браць, то, конечно, Гардзейчык, Дабішчук, Радзівонаў гэта самая моцная цэнтральная абаронца ў нашай каманды, якія ёсць. Гардзейчык ужо шмат сезонаў у нас, адзін з лідараў каманды. Дабішчук, Радзівонаў гулялі за Мінск-2 ў першай лізе, гулялі добра, зноў ж такі хлопцы тэхнічныя, таму па адзіночкі дакладна гэта гульцы вельмі моцныя, а вось як яны дзейнічаюць разам у тройцы абароны, гэта трэба сёння глядзець, канешне. Так, зараз мяч ідзе на Арсеня Кудзіна. Арсень на Радзівонава якраз. Вось зараз паглядзім, што Радзівонаў прыдумае. Радзівонаў наперад проста на Тамковіча, Тамковіч за мячом спусціўся, Тамковіч назад. І зноўку на Радзівонава. Так, пакуль у нас гэтыя пазіцыйныя атакі, канешне, часам вельмі медленно ідуць, неяк так крыху убаюкваем Туркспор, памятаем, як гол забілі, якраз так, магчыма, убаюкалі, а пасля хутка сваю атаку правялі, што не ўспеў Туркспор срэагаваць. Вось зараз ужо Антанович ля штрафной пляцоўкі суперніка. Магло б гэта быць небяспечна, і гэта і стала небяспечна. Косткі Наміката б'е недакладна, было цяжка яму так прабіць у адзін дотык, але, ну, канешне, прастрэл быў вельмі цікавы, моманты у крумкачоў з'яўляюцца. Там был отличный момент, там и центр тяжести переложил, и внешней стороны стопы пытался пробить, но чуть-чуть не хватило. Свалился мяч, поэтому если бы попал, то я думаю, что попади мяч в рамку, в створ, был бы очень сложный удар для вратаря, для Кирилла Хомича, и, скорее всего, был бы гол. Причем очень даже красивый. А насчет центральной тройки защитников,
а не самое сейчас ли идеальное время для экспериментов в преддверии там, гораздо более серьезных, нервных, энергозатратных матчей, как раз таки сейчас где-то пооттачивать вот эти вот связи, связки, посмотреть, кто с кем лучше работает, кто кого лучше понимает, кто где, может быть, слишком увлекается каким-то процессом, будь то оборона, либо же там нападение, и как раз таки вот выявить какие-то оптимальные связи, чтобы ко второй части уже подойти во всеоружии и иметь довольно много разного рода гибких вариантов и сценариев для подстройки под ту либо иную команду. Так і ёсць, мне таксама здаецца, што ну вось зараз, калі зноў ж такі у нас быў такі важная частка сезону гульні з ураджайна з Мінскім морам, зараз усё зразумела, і зараз так у нас ёсць яшчэ пасля гэтай гульні яшчэ 3 матчы якраз, каб паэксперыментаваць, каб у тым ліку розных цэнтральных абаронцаў паспрабаваць разам на полі. Вось я нават не ведаю, Сергей Казека калі сёння з'явіцца на якой пазіцыі. Ведаем мы, што ён можа згуляць цэнтральнага абаронцу, гэта яго профільная пазіцыя, калі хто не памятае, хаця ў крумкачах мы часцей бачылі яго як апорнага па абаронцу. І ну ведаем, што Сергей Казека напэўна ён ужо не вельмі жадае гуляць у футбол. Вот мне здаецца, у другой лізе жадае больш перадаваць свой досвед такі вельмі добры маладым гульцам, але ну калі будзе трэба, калі не будзе у нас іншых абаронцаў, мне здаецца, Сергей Васильевич вось ён заўсёды пагадзіцца, каб зноўку яшчэ на поле выйсці, напэўна, не ведаю, там праз 10 гадоў крумкачы, дай бог, будуць у вышэйшай лізе гуляць, і калі у нас там будуць траўмы, ўсё роўна Сергей Казека, калі што на поле выйдзе, магчыма. Ну, гэта так. Я вспомнил фамилию этого японского футболиста, но прям побить рекорд, там какой-то заслуженный мужчина, который в 55-7 лет, по-моему, продолжает карьеру в официальных матчах, и даже не так давно очередной опаснейший удар в исполнении Кисуки Намиката. Чуть-чуть не хватило точности снова, но я думаю, что еще пару таких раз, и мы увидим какую-нибудь невероятную красоту. Так вот, заслуженный японский мужчина, который не так давно отметился забитым голом, и это прям какой-то сумасшедший сезон. И, по-моему, он даже занесен и отмечен в всевозможные книги рекордов Гиннесса. А нашим зрителям и слушателям мы предложим наряду с прогнозированием счет там сегодняшнего матча предположить, выйдет ли частичка тренерского штаба на поле, или же останется досматривать матч на скамейке. Так, ось цікава. Адна з інтрыгаў сённяшняй гульні. Так, зараз Святкоў небяспечна так аддаваў, але перакрылі Варанковіча. Дарэчы, перадавалі нам у чаце трансляцыі прывітанне з літоўскага Панявежыса. У Панявежыса таксама прывітанне. Пішыце абавязкова ў чат трансляцыі. Нам прыемна заўсёды чытаць вашыя каментары. І па гульні, і не толькі, усе вашыя разважанні можаце пісаць. І вось, дарэчы, зараз Даніла Гоцман здавалася, што ўжо мяч губляе, і Сергей Гушча, былы гулец, дарэчы, ураджайны, які зараз за Туркспор выступае, вось Сергей Гушча так прырваўся па левым фланзе, але Гоцман вось сам так крыху прывёз, сам адпрацаваў, нам мяч вярнуў, і чарговая атака крумкачоў. Калі Гоцман сваю памылку выправіў, ну і добра. Але вось так хутка скончваецца атака крумкачоў. Андрей Момат выносіць мяч са сваёй штрафной пляцоўкі і ўжо спрабуе Туркспор камбінацыйна атакаваць. Насамрэч, у Туркспора даволі шмат сёння спробаў менавіта камбінацыйных, у тым ліку атак. Гэта цікава. Свае моманты Туркспор стварае ўсё ж такі пасля контратак, але ну вось зараз завалілі Энтоні Мукудзе, толькі так яго змаглі спыніць. И будет штрафны. Цікаво, як Туркспор вось зараз мяч у гульню уведзе. Быстрое забегание Хмулко Кирилла. Вот, опять же, пытались повторить свой предыдущий сценарий, который дважды приводил к опасным моментам, один из которых это штанга. Чуть-чуть не получилось, прочитали. Благо прочитали. Кирилла Хмулко, дарэчы, зусім такі малады гулец, 2007 год народжання, 19 год яму, ну, з другога боку, 19 год якраз той узрост, калі трэба ў другой лізе ўжо сабе паказваць. І сёння, так, Кирилла Хмулко вельмі актыўны, Кирилла Хмулко, ён цікава, так, вось ён звычайна знаходзіцца на фланзе, звычайна на левым фланзе, але потым вось так убягае ён хутка, урываецца па цэнтры поля, і вось
там Хмылко шукаюць, і пакуль нашы абаронцы як быццам бы гэта не раскусілі. Магчыма, Бушма ім у перапынку падкажа, што вось так Туркспор свае контратакі праводзіць, бо насамрэч небяспечна выглядае кожны раз. Цікава, хто зараз праб'е. Стрыжэус можа, але напэўна праб'е Хмылко. Хмылко нізам прабіў, але сценка Крумкачоў не стала прыгаць, прачытала вось гэтую задумку. Мяч у Туркспора застаўся. Это странный момент был сейчас, да, потому что Евгений Андреевич себя предлагал, был совершенно свободен, стоял рядом со стенкой, но как-то не накрыли его игроки Крумкачей, и свои игроки тоже почему-то проигнорировали, а мог быть потенциально очень опасный момент, потому что он был один и, в общем-то, был на ударной позиции. Немножко странное решение, но ладно, продолжаем смотреть, комментировать. У нас очередной стандарт, и это штрафной, и будет, очевидно, навес. Очень опасно. Очень опасный удар в исполнении кого? Не могу тут рассмотреть. Так, я, шчыра кажучы, крыху... Да. Я, шчыра кажучы, там, пытаўся глядзець, хто будзе гэты навес выконваць. Выконваў капітан Ілля Шарыпаў. І вось чарговы момант Туркспора. Шмат іх сёння. Трэба аддаць належнае гэтай камандзе. Гуляйце яны цікава. Гуляюць цікава. Ёсць задумка. Ёсць, вось, наперадзе бачым вельмі актыўна Кірыла Хмылко. Ёсць стандарты таксама даволі цікавыя. Таму... Так, калі хто-небудзь думаў, напрыклад я, што так вот хутка будзе лік ужо нейкі зусім разгромны, то мы ўсе з вамі памыліліся. Туркспор барацьбу навязвае добрую, за гэтай гульнёй глядзець цікава. І вось зараз зноўку з мячом Туркспор, але вось зараз Радзівонаў. Радзівонаў выдатна супраць Уладзіміра Жэўнерава гуляе у такім падкаце. Вось гэта добры чысты падкат, конечно, прыемны момант, але мяч у Туркспора застаецца. Довольно грубая игра, точнее нет, довольно жесткая игра, но не грубая. Хочу сказать, что обе команды заряжены, да, обе борются, не щадят друг друга, но откровенной грубости нет. И по составу спора хочется выделить, что как раз таки, да, Кирилл Хмылко, Живниров Евгений и Живниров Владимир создают, наверное, самую большую активность и самую большую опасность в составе своей команды. Я думаю, что да, было правильное замечание в адрес тренерского штаба Крумкачей, что в перерыве нужно сделать акцент на действия этих ребят и как бы скорректировать действия своих футболистов, дабы пресечь все возможные опасности. Потому что счет, как мы видим, на 32-й минуте пока все еще 1-0. Не скажу, что это прям комфортный перевес. Так, шмат каго можна ў Туркспора адзначыць, канешне. Вось мы казалі пра Стрыжэуса, пра Мукудзе. Бачым, што яны так бліжэй да апорнай зоны гуляюць, таму, магчыма, яны не так заўважныя менавіта ў нашы брамы, але, здаецца, таксама хлопцы шмат працы выконваюць у цэнтры поля сёння. І вось я ўжо казаў пра Іллю Шарыпава, гляджу на яго таксама так добра падключаецца к атакам, ідзе выконваць стандарты. Вось зараз пайшоў Шарыпа наперад. Так, вось сёння цікава, што шмат мы пра Туркспор размаўляем, вось даюць яны нейкую нагоду пра іх пагутарыць. Ну і добра, казалі мы, што будзе добра, калі сёння нейкая такая упорная гульня атрымаецца з інтрыгай. Пакуль што яна менавіта такая, вось за чарговым штрафным Туркспора будзем назіраць. Шарыпа зноў з мячом. Мы бачылі, што Шарыпа умее навешваць, і Шарыпа навесіць, канешне, і зараз. Шарыпа навешвае, і небяспечна так мяч на Уладзіміра Жэўнерава ішоў. Не сохраняет мяч Намиката в поле, не дал ему выйти. Сейчас могла бы быть, наверное, быстрая контратака в исполнении Крумкачей, но решили немного подержать мяч, наверное, избавиться от эти вот атакующие настрои Туркспора, перевести дух, потому что в последние минуты акцент явно сместился в сторону ворот Крумкачей. И это либо усталость, либо, опять же, какая-то минутная слабость, расконцентрация. Магчыма, ўсё ж не да адзнака, пра якую ты казаў, так вось яна сёння і сказваецца, таму што крыху не пазнаць Крумкачы. Мы звыклі, што, канешне, першыя таймы ў Крумкачоў атрымоўваюцца часта горш за другія. У другіх таймах Крумкачы прыбаўляюць, і ёсць каму сёння ў Крумкачоў выйти з лаўцы, каб гульню ўзмацніць, але, здаецца, канешне, чакалі нашы заўзятары, што будзе гэтая гульня крыху больш спакойная, а тут як быццам гульня пакуль што нават і на нічыю, і тое, што Крумкачы яшчэ вядуць у ліку 1-0, гэта нам вельмі пашанцавала, вось мне здаецца. С другой стороны, довольно смотрибельный, интересный матч. Держит напряжение, так, и так. Нету
игры в одни ворота и какой-то там расхлябанности, поэтому да, присутствует нерв, присутствует желание, и это здорово. Я думаю, что особенно нейтральным зрителям этот матч наблюдать прям вдвойне интересно. Пра туркспор, дарэчы, вось мы звыклі ўжо казаць пра туркспор, пра тое што гэта аўтсайдер, але памятаем, у мінулых сезонах у туркспора былі нейкія зусім ужо вялікія праблемы з тым, каб турнірныя балы набіраць. Зараз здаецца, у гэтым сезоне туркспор, мне здаецца, на апошняе месца ўжо дакладна не апусціцца, там 6 балаў ад GGS United ёсць і ўсяго 2 балы да Максімуса, то бок туркспор, нельга сказаць, што гэта такі аўтсайдер, які ў кожным матчы глядзіцца неяк зусім дрэнна. Ёсць у туркспора 10 балаў, былі ў іх, напрыклад, перамога над БДУ, іх была вельмі такой моцнай камандай з верхняй часткі турнірнай табліцы. З крумкачамі ўсім камандам менскага дывізіёну, канешне, крыху складана гуляць у гэтым годзе, але нейкі такі прагрэс туркспора таксама, калі вось мы ўжо у першым тайме так шмат хвалім гэтую каманду, напэўна, трэба адзначыць, што не прайграе туркспор усе матчы, шмат матчаў у туркспора атрымоўваецца такіх плотных, і здаецца, вось сёння мы пакуль разумеем, чаму туркспор іншым камандам менскага дывізіёну часта такую моцную барацьбу можа навязаць, нават з крумкачамі атрымліваецца вельмі нядрэнна. Да, присутствуют по дистанции ничейные результаты тоже. Когда готовился, пытался собрать информацию про туркспор. И если не ошибаюсь, то в том сезоне очень крупные поражения были у крумкачей, там прям 5-0 и 4-0, наверное. Да? Так и было, так. Да, то есть как бы забить в ворота ни одного мяча не удалось. Конечно же, будем надеяться, что в этот раз случится точно так же, но по ходу этого матча видно, что игроки туркспора заряжены, агрессивны, по-хорошему злы, и пока наши прогнозы на этот матч, они как бы совершенно далеки от реальности, поэтому будем наблюдать, будем смотреть. Видим, что сейчас очень неприятный момент, хромает Мирослав Тамкович, так, яму аказваюць дапамогу, быў ён на газоне, спадзяемся, што ўсё будзе добра, так крыху падмарозілі ногу Тамковічу. Канешне, Тамкович сёння забіў, Тамкович забіў другі для сабе у кар'еры мяч у браму туркспора, першы мяч сёння за крумкачы. І што, здаецца, замена рыхтуецца, Алексей Баранаў. Вось неяк вельмі хутка, бо Мирослав Тамкович апынуўся на газоне, яму так дапамогу крыху пааказвалі, і мне здавалася, што зараз Тамкович сыдзе з поля, ўсё будзе добра, вернецца, расходзіцца, але Тамкович сыходзіць. Напэўна, адразу паказалі трэнерскаму штабу крумкачоў, што Тамкович гульню сёння прыцягнуць не зможа. Тамковичу дзякуем, канешне, за забіты гол, зычым моцнага здароўя, і вось так Алексей Баранаў з'явіўся на полі хутчэй, чым мы чакалі, крыху кажучы. Напэўна, пра гэта вось мы пра пажаданне ад матчу казалі, я зусім забыў сказаць. Ужо, магчыма, крыху позна, бо ўжо адбылося, што адбылося, але вось на гэты адрэзак сезону, на гэты жнівень, канешне, галоўнае пажаданне вось без траўмаў, калі ласка, бо у нас траўмаваны дагэтуль той жа Старыкаў, вылецеў, напэўна, ж да канца сезону Холадаў. Працягнем, зараз вось была добрая такая перадача на Гоцмана, добрая перадача на правы фланг, Гоцман на Ладуцька. Часта праходзіць гэтая перадача на Гоцмана, не першы ўжо раз. Вярнулася гульня у цэнтр поля. Так вось, канешне, галоўнае пажаданне для крумкачоў без траўм, калі ласка, абысціся ці з мінімумам ужо траўм, ужо так будзе дакладней казаць, каб на фінальны этап падышлі ў аптымальным складзе, бо, канешне, Тамкович гэта страта, гэта гулец таленавіты, і спадзяемся, што паспее да верасня аднавіцца, спадзяемся, што ўсё добра будзе з Міраславам. Такая траўма крыху на роўным месцы, канешне, агідна заўсёды так траўмавацца, але што ёсць. Надеюсь, что там не серьезная травма, просто это решение тренерского штаба поберечь игрока и не усугубить повреждения как раз-таки в преддверии очень важного отрезка сезона. Я думаю, что дело связано с этим, потому что хочется верить, что это так на самом деле. Что... Напэўна, так, бо вельмі хутка неяк Тамковіча змянілі. Здавалася, што калі б гэта быў важны матч, магчыма, яшчэ паспрабавалі б Тамковіча ў гульню ўвесці, а тут, ёсць каго весці з лаўкі, і таксама навошта Тамковічам рызыкаваць. Хай лепш сёння ўжо адпачне, калі так адбылося. У любым выпадку пажадаем здароўя і вяртаемся да гульні, бо тут зноўку з мячом туркспор, але добра
Наши хлопцы баранаў з Ладуцкам адабралі. І вось момант у Варанковіча, Артём Варанковіч недакладна б'е. Артём Варанковіч, канешне, у тым ліку забіў і на гэтым тыдні, забіў таварыскай гульні. Вось адзіны мяч, які змаглі закаціць у браму, дакладней, у браму Дынама Ю-17. Вось гэта быў мяч ад Варанковіча. Паглядзім, што зможа ён паказаць сёння, бо ёсць у нас на лаўцы Уладзіслаў Марозік, наш лепшы бамбардзір, адзін з лепшых бамбардыраў усяго мінскага дывізіёну. Быў у нейкі момант ён лепшым бамбардырам мінскага дывізіёну, зараз трэці бамбардзір. Вось можа зараз Варанковіч што-небудзь заб'е. Варанковіч на Баранова, іх губляюць хлопцы. Вось так шчыльна абараняецца Туркспор, і пакуль не так шмат момантаў даюць нашай камандзе стварыць. Калі нашы хлопцы б'юць, то не са самых такіх для сябе пазіцый добрых. І зараз зноўку Туркспор ужо з мячом. Так, перарываецца атака Туркспора, але Туркспор усё часцей да нашай штрафной падыходзіць. Цікава, канешне, за гэтым назіраць. Пакуль што гульня, ну, сапраўды вельмі роўная, сапраўды, вось, паглядзець цікава. Опасная игра в исполнении Намиката. Будет штрафной. А как мы уже убедились, что штрафные в исполнении Туркспора довольно опасны, потому что рослые игроки, фактурные, крепкие, мощные и, в общем-то, нацелены на ворота. Сейчас будет очередная подача и очередная опасность. І зноўку Ілля Шарыпа ужо не першы раз ён стандарт выконвае. Сапраўды вельмі важна гуляць для сваёй каманды. Шарыпа навешвае. І мяч, напэўна, не сыдзе за межы поля. Так, сышоў мяч, будзе аут на карысць Туркспора, працягнецца атака Туркспора. І зараз будзе нумар 16 Сергей Гушча гэты мяч з ауту выводзіць. Далёкі такі разбег бярэ Гушча. Гушча закідвае ў штрафную пляцоўку. Што тут Шарыпа адкроецца? Не, і вось зараз трэба Варанковічу дапрацоўваць, трэба Варанковічу бегчы, але Андрей Момат на мячы першы, і працягваецца атака Туркспора. Сергей Гушча. Так, Сергей Гушча зараз вярнуўся ўжо ў абарону, але, напэўна, вярнуўся, каб зноўку наперад пайсці, калі крумкачы прэсінгам хутка мяч не адбяруць. Вось, напэўна, хацелася пад крумкачоў яшчэ сёння ўсё ж прэсінг такі больш хуткі, больш шчыльны бачыць, каб не давалі Туркспору вось так мяч перапасоўваць на сваёй палавіне ў цэнтры поля, бо, ну, крумкачы шмат даюць Туркспору гуляць з мячом. Туркспор за гэта можа і прабачыць, але не прабачыць іншыя каманды. Калі жадаем змагацца за нешта на фінальным этапе другой лігі, то, канешне, абавязковае патрабаванне гэта прэсінг ужо ля брамы суперніка. Пад нашы словы атакуюць крумкачы, пакуль якраз даюць яны зноўку нам магчымасць даказаць усе свае думкі. Не вельмі такая хуткая гульня ад крумкачоў, шчыра кажучы. И вось аут, только аут на нашу корысть. Как раз, да, подходит к концу первый тайм, и впереди у нас корректировки тренерских штабов в раздевалке в перерыве. И я думаю, что наряду с тем, что будут откорректированы действия защитных линий крумкачей, также, наверное, немножко нужно будет поработать над точностью в линии нападения и полузащиты, потому что видели мы несколько моментов, несколько перспективных ударов, которые могли бы быть, но которым не хватило там, буквально метра-двух, поэтому этот момент нужно немножко улучшить, подправить, и я думаю, что второй тайм заиграет совсем новыми интересными красками. Ось зараз Антанович навес, Антанович на Варанковіча, і добра гэта было, добра, вось гэта была тая перадача ад Антановича, той навес, якога мы чакалі, казалі пра тое, што Антанович на фланзе можа так добра згуляць, навесіць. Артём Варанковіч высокі гулец, але міма брамы. Тут, напэўна, Хоміч не выручыў бы, калі б мяч пайшоў у дальні кут. Вось зноўку трэба быць уважным з Кірылам Хмылко, і добра, што Дабішук у абароне тут адпрацаваў, не даў Хмылко убегчы. І вось так убег Варанковіч, апынуўся ў становішчы па-за гульнёй. Так, 2 хвіліны тым часам засталося ўжо да канца першага тайму. На удивление, мне кажется, складывается довольно равным. Чего, в общем-то, наверное, ни мы, ни другие болельщики крумкачей не ожидали. И этим прекраснее эта игра, потому что мы не знаем, что будет, что ждет нас во втором тайме.
Так, цікава. І ось зноўку атака Туркспора. Туркспор жадае, конечно, забіць свой мяч у браму Крумкачоў, і сёння яны даволі блізкі ўжо былі к гэтаму. Дарэчы, Туркспор за 5 мінулых матчаў, які былі паміж Туркспорам і Крумкачамі, усяго толькі адзін гол забіў у браму Крумкачоў. Правда, там лік быў 8-1, было гэта ў 24-м годзе. Андрей Канапляник, якога ўжо няма ў Туркспоры, тады забіў. Вось зараз ужо добрая контратака Крумкачоў, Баранов, але ну неяк доўга наши хлопцы. Как-то сумбурно все получилось. Выбегали 3 в 1, по-моему, и могли наверняка придумать более интересные решения. Спишем на конец первого тайма, спишем на накопившуюся усталость. Тем не менее, головой. Так, чарговы кутнік, і што, зноўку Антонович? Так, зноўку Антонович. Уже не першы раз чакаем, уже не першы раз пра гэта кажам, што вельмі чакаем галоў з кутнікаў, бо гэта можа быць моцна зброяй, але ну, вось чамусь не атрымоўваецца. Можа зараз Антонович навес кудысьці шоў на Радзівонова, пераляцеў за Радзівонова, пайшоў на Баранова, мог Баранова біць, але якраз Радзівонаў гульца Туркспора і збіў. Мяч да Туркспора вяртаецца. Адзначаем, што чарговы кутнік, з якога крумкачы нічога стварыць не змаглі. На жаль, і зараз чакаем ужо, колькі дадасць арбітр. Не ведаю я, ці ёсць сёння табло. Да. Обсуждают между собой судьи, сколько добавить. И сейчас мы увидим, сколько будет добавлено к основному времени первого тайма. Выбор пока между 1 либо 2 минутами. Так, ну, табло ёсць табло рэзервовага арбітру. Я ўжо думаў, што рэзервовы арбітр будзе на пальцам паказваць усім гледачам, колькі там дадалі. 1 хвіліна дададзена, так, але ну, гэта было такое абмеркаванне паміж арбітрамі просто. Забавны момент, такой копілка забавных моментаў, да. Цікава, вось нашы гледачы, на жаль, не бачылі, ну, цікава падмеціць было. Туркспор працягвае атакаваць, і зноўку на Хмылко. Хмылко добра праходзіць. А што там было? Офсайд? Цікава, так, арбітр даў Хмылко ўжо прайсці, Хмылко ўжо збіраўся прастрэл рабіць, і толькі тады офсайд свіснулі. Напэўна, апошняя атака Крумкачоў у гэтым тайме. Святкоў на Гоцмана. Гоцман актыўна быў у першым тайме. Можа, зараз што-небудзь цікавае ў яго бачым. Баранова на Варанковіча. Ад Варанковіча зусім так адскочыла. Не чакаў Варанковіч гэтай перадачы. Гардзейчык, здаецца, без фола згуляў, і на гэтым суддзя дае свісток на перапынак. Цікавы першы тайм, цікавы для нейтральных гледачоў, абнадзейваючы для Туркспора, ну а для заўзятараў Крумкачоў, які гэта тайм, вырашайце самі. В конце отметим, кто выходит разминаться, да? Вот. Сергей Васильевич Казека, вельмі чакаем на поле Васильевича, конечно, можа ўжо перапынку і выйдзе, як гэта было ў гульні са Спартаком. Пакуль адпачнем, перапынак, чакаем другі тайм.
Так, ну што, пачынаецца другі тайм 15-го туру чэмпіянату Менску па футболе гэтага сезона. Казалі мы шмат пра тое, што вельмі чакаем Сергея Васильевича ўжо на пачатку другога тайму на поле. Васильевич пакуль што пайшоў на лаўку крыху, так яшчэ, напэўна, падрыхтавацца, крыху так неяк перапрануцца, прывесці сабе ў форму і ўжо пад прэміяльнае, пад перамогу, як кажуць, выйсці там на заменку ў другім тайме. Але дзве замены ў крумкачоў адбыліся ў перапынку. У гульню ўвайшлі нумар 6 Давуд Аргбаджыеў, нумар 7 Уладзіслаў Марозік. Зараз паглядзім замест каго. Константин Святкоў пакідае поле, мы бачым. І суддзя паказвае нумара 71-га. У нас няма такога на поле. Паглядзім, каго мелі на ўвазе. Магчыма, мелі на ўвазе нумара 77-га Гоцмана альбо нумара 79-га Антоновича. Паглядзім. 79-й или нет? Так, 77-й ці 79-й? Точнее, 17-й. Не, 17-га я таксама пра гэта падумаў, але Радзівонаў на поле. Антонович на поле. Так, няма якраз Данілы Гоцмана. У нас, так, вось зараз на поле Давуд Аргбаджыеў на правым фланзе латэраль, Ягор Антонович на левым фланзе латэраль. Таму так, Аргбаджыеў замест Гоцмана, Марозік замест Святкова. Будзе зараз у нас Варанкович цэнтральны нападнік, Коскі і Марозік будуць атакуючымі паўабаронцамі, апорныя паўабаронцы Баранаў, Ладуцька, тройка цэнтральных абаронцаў без зменаў. І таксама у Туркспора у гульню ўвайшоў нумар 18 Марк Юшын. Не так шмат у Туркспора гульцоў на замене, як у крумкачоў. Усяго 6 палявых гульцоў ёсць. Вось выйшаў Юшын, напэўна, будуць яшчэ замены. Ёсць адразу 3 туркменскіх легіянеры у складзе Туркспора. Турэцкіх гульцоў няма ў складзе Туркспора, але ну вось тюркі нейкія такі блізкі народ ўсё ж ёсць. Насколько я знаю, опять же, насколько обсуждали с ребятами-коллегами, что тренер как раз-таки из Турции и турок, да. Вот, собственно, тот хранитель традиций, так. Да, всей команды в целом. И вот видим, что еще одна запоздалая замена. Цікава. Нет, это не замена. Гэта нумар 7 Андрей Авіжэй, ну крыху затрымаўся ў перапынку, так. В целом, как бы прекрасно все сегодня, потому что есть ряд таких отличительных черт этого матча. Это и разноцветная форма судейской бригады. Тоже мы обсуждали, заметили, что один из боковых в желтом комплекте, остальные в салатовых. Это и в целом интернациональная судейская бригада, которая, кстати, давай, наверное, представим, да? Главное это Русаков Владимир, первый помощник Хурженко Юрий, второй помощник Тиханович Никита. И вот как раз таки речь про 4-го судью, про Чинвиок Ву Эммануэля. Инспектор Калиновский Василий. Так, пра формы цікава у другім тайме. Так, трэба гэта адзначыць. Адрозніваюцца формы арбітраў. Ну, добра. Так бывает. Так, і вось зараз атакуюць крумкачы. Атакуе Давуд Аргбаджыеў. Перадача на Коскі на Мікату. Ідзе на Радзівонава, далёкі стрэл. Так, Баранаў з мячом. Не зусім я разумею, што там арбітр свіснуў. Магчыма, у руку кому-небудзь мяч трапіў. В целом пока как-то очень непонятно начинается второй тайм, и опоздавший игрок, и непонятные свистки, и куча замен и незамен. Интересно. Интересно, наблюдаем, комментируем, что сейчас. Спорный мяч или общается с капитаном, с капитанами судья. Да, мяч у Туркспора, остался у Туркспора. Дарэчы, вось мы ўжо казалі пра тое, што зараз у нас ад ураджайны адрыў у 6 турнірных балаў. Будзе, спадзяемся, ўсё ж будзе сёння перамога. Вось можа зараз павялічым адрыў ліку. Пакуль 1-0. Канешне, вельмі заўчасна пра гэта казаць. Усяго толькі 1-0, яшчэ гуляць і гуляць. Але ўсё ж такі, калі ўсё скончыцца для крумкачоў добра, калі крумкачы перамогуць, будзе у крумкачоў адрыў ад ураджайнай, ад каманды, якая ідзе на другім месцы, 9 балаў. Будзе у нас 3 туры, якія засталіся ў чэмпіянаце Менску. Яўген, можа, у цябе ёсць нейкая інфармацыя? Зразумела, што крумкачы ўжо свой першы радок, напэўна, не аддадуць, але вось сёння ці ёсць у нас шансы? Вопрос времени, и я, опять же, ввиду некоего жизненного опыта, предлагаю не торопиться, потому что на первый тайм мы ставили, в целом, на эту игру мы поставили, что счет будет крупным, разгромным, но первый тайм показал нам, что реальность очень
сильно расходится с нашими ожиданиями. И пока счет на табло 1-0, впереди 45 минут. И опять же, по первому тайму Туркспор показал, что он нацелен, настроен. И несколько раз очень опасно, очень так болезненно огрызнулся, что едва не привело к забитому мячу. Поэтому я бы пока не торопился. Все мы хотим, все мы ждем, желаем. Но давайте все-таки наблюдать за этим матчем и надеяться, что он сложится положительно. Счет будет максимально приемлемым на табло, и это позволит всем нам вместе порадоваться по окончании этого матча. Так, і зараз Туркспор будзе ўводзіць Туркспор блізка ля сваёй брамы. Зараз патрэбна крумкачам папрэсінгавалі, свалілі на авіжэнні якраз, які крыху спазніўся на тайм, але ну, вось нейкую перапынку зарадзіўся. Шчыра кажучы, не вельмі я яго заўважаў на поле ў першым тайме. Можа, вось зараз будзе больш актыўным. Так, Мукудзі ідзе наперад, Мукудзі на Жэўнерава, але добра Ладуцька гуляе, Ладуцька аддае на Радзівонава, і крумкачы хацеў я сказаць, што пачынаюць сваю атаку, так, але Радзівонаў не прыняў мяч. Добра, што хутка мяч вяртаем. Так, хутка вяртаем, хутка губляем, ну, як заўсёды, звыклі ўжо. Смотри, какая штука. Мы ведь понимаем про окончание этого матча, про возможную победу и то, что будет далее. Я думаю, что знаем про это не только мы, но и прекрасно понимают это и сами футболисты. И как бы это ни сыграло с ними очередную злую шутку, чтобы это не добавило лишней какой-то нервозности в их действиях. Хочется пожелать им, наверное, чтобы они отпустили эти мысли, просто продолжили играть в свой футбол, который они умеют, и который они показывали на протяжении, наверное, всего сезона, чтобы спокойно довели начатое до уверенной победы, и тогда все сложится так, как должно сложиться. Потому что пока, вот опять же, начало второго тайма, оно, по-моему, оно абсолютно равное. И даже скажу, что как будто бы каких-то рвано-неровных действий в исполнении крумкачей ощутимо больше. Что давлеет, либо это корректировки тренерского штаба в перерыве, либо же это избыточное желание, загадка. Но будем надеяться, что успокоятся, остынут и продолжат спокойно играть. Кирило Хоміч далёка выносіць якраз на Юшина, калі я не памыляюся. Так, выйшаў у перапынку, энергічны такі, і вось адразу актыўна пачынае, і добрая перадача, добра пайшоў мяч на Владзіміра Жэўнерава, і стрэл, зноўку момант. Пакуль у гэтым тайме моманты былі толькі атрымоўвацца ў Туркспора, не ў крумкачоў. Цікава, канешне, Дабішчук ляжыць зараз на газоне. Вось гэта вельмі непрыемна, канешне. Спадзяёмся, што ўсё будзе добра, але, магчыма, зараз якраз медычная дапамога Дабішчуку нейкая і спатрэбіцца. Доўга ўжо ляжыць Дабішчук, і не разумею я, шчыра кажучы, чаму суддзя не дае зараз каманду нейкую на аказанне Дабішчуку дапамогі. Магчыма, чакае, што устане ўлад. Должен встать, потому что даже на тренерской скамейке видим, что никто не разминается, никаких активных действий нет, поэтому я думаю, что сейчас придет в себя и продолжит игру. Все мы на это надеемся, потому что я думаю, что количество незапланированных травм на этот матч уже исполнено, и не хотелось бы повторения сценария в первом тайме. Так, Радзівонаў з мячом, Радзівонаў. Якая страта, вось зараз комментаторы нават замолчали, и, ну, неяк это было. Да, потому что помним по первому тайму, что вот эти вот дальние удары, они несли в себе немалую опасность. І вельмі раптоўна так вось здаецца Баранаў з мячом. Мы ведаем, што Баранаў уже даволі дасведчаны гулец, нягледзячы на свою маладосць, і ад яго такія памылкі бачыць нязвыкла, конечно. Только что хотел сказать, я думаю, что болельщики это чувствуют, что сейчас тот самый момент, когда нужно поддержать свою команду. Я говорю про болельщиков крумкачей, что нужно как-то немножечко пошуметь, покричать, чтобы ребята вспомнили, что они играют дома при своей трибуне, при своих болельщиках, и в очередной раз повторюсь, чтобы успокоились и продолжили делать то, что они умеют отлично делать. Собственно, вот под эти вот рассуждения счет на табло становится 2-0. Так. Кто же? Так, гэта, калі я не памыляюся, быў нумар 10, Коскіна Міката забіў 2-0. Зноўку такі раптоўны гол, зноўку
памятаем мы першы тайм, вось гэта вельмі такі футбольны штамп, вельмі такая банальнасць ужо звыклая про то, што не забываеш, ты забіваюць цябе. Вось сёння яна выдатна працуе, бо памятаем, першы тайм Туркспор не реалізуе выхад 1-1 з Кудзінам, забіваюць крумкачы, забівае Тамковіч. Зараз Туркспор давіць, Туркспор не забівае, і крумкачы вельмі раптоўна робяць лік 2-0. Забил номер 10. Зараз віншуюць Коскі на Мікату, віншуем мы таксама Коскі з забітым мячом. Атрымоўваецца, што сёння абодва галы забілі нашы атакуючыя паўабаронцы, Коскі і Тамковіч, якія якраз змагаюцца за месца ў стартавым складзе нашым. Лік 2-0, ужо значна больш прыемна. Віншуем Коскі, віншуем каманду. І вось зараз можна лік 3-0 рабіць. Здавалася, але Варанковіч, як мне здаецца, не вельмі ўдала гуляе. Варанковіч сёння ўжо не першы раз не можа так прыняць мяч, калі ў добрай пазіцыі знаходзіцца. Таму вось гэту працу робяць іншыя атакуючыя гульцы. Ну і добра, вось можа зараз Радзівонаў, наш цэнтральны абаронца, наперад пайшоў. Игры. Так, становішча па-за гульнёй, але было небяспечна. Ну, вось зараз ужо 2-0, зараз, здаецца, ці то Туркспор павінен неяк раскрыцца, пабегчы ўжо наперад, калі яны жадаюць яшчэ за нейкія турнірныя балы пазмагацца, ці крумкачы, магчыма, вось калі на них нейкі вынік сёння ўсё ж давіў, то зараз, здаецца, ўжо можна гуляць больш спакойна, хаця ўжо казалі ў гэтым сезоне ў трансляцыях пра нашага былога трэнера Олега Дулуба, які заўсёды казаў, што 2-0 самы небяспечны лік у футболе. Магчыма, не ў гэтым выпадку, канешне, але ж паглядзім. Я думаю, заб'юць яшчэ сёння крумкачы, можа вось нават зараз. Марозік на фланг на Антоновіча. Трэба прастрэльваць Ягору. Ягор перахапляе Хоміч мяч. Вось нельга абвінаваціць, канешне, Хоміча ў гэтых прапушчаных галах абедзвюх. Даволі ўпэўнена стаіць тое, што павінен браць Хоміч, сёння ён бярэ, мне здаецца. Немножко не соглашусь. Мне кажется, по первому тайму у него было несколько таких нервозных действий, не самых уверенных. Благо обошлось для Туркспора, но тем не менее. Опять же, это мое наблюдение. Могу ошибаться. Никоим образом не хочется никого видеть, но мне показалось, что что-то такое было. И если не ошибаюсь, то по времени забитый мяч, второй, я имею в виду, он случился примерно где-то так же, как и в первом тайме. То есть в протоколе можно будет посмотреть более точное время, но очень схожий сценарий развития событий, что в первом тайме, что во втором. Равная, рваная игра, попытка борьбы за инициативу, момент, как ты уже отмечал, со стороны Туркспора, не реализованный, и вот тебе, пожалуйста, в следующей атаке крумкачи забивают мяч. Так, лік у нас 2-0. Дарэчы, я паглядзеў, на 14 і 53 хвіліне крумкачы забівалі. Так, даволі падобныя хвіліны. Так, і што? Вось мы казалі, і ну, атрымоўваецца так, атрымоўваецца пад прэміальным. Давай я спрошу, чего ты ждал бы больше в сегодняшнем матче? Каких-то мероприятий в результате победы в конце или же выхода на поле частички тренерского штаба? Чего бы хотелось больше? Не, ну насамрэч дзве такія падзеі, якіх вельмі чакаў сёння. Сергей Васильевич Казека, як мы казалі, ўжо уваходзіць у гульню. Зараз паглядзім мы замест каго увайдзе, на якую пазіцыю выйдзе. Другая для яго будзе гульня. Пад наша слова атакуе Туркспор. Другая штанга для Туркспора ў гэтым сезоне. Вось так ужо крыху пачалі святкаваць, але Туркспор зноўку Кірыла Хмылко актыўнічае, і Кірыла Хмылко другі раз трапляў у штангу. Дарэчы, ён жа трапляў у штангу ў першым тайме, вось якраз перад нашым забітым голам. Не шанцуе, вельмі не шанцуе Хмылко. Добрая ад яго сёння гульня. Калі павяртацца ўжо да нас, зараз паглядзім. Объявляет замену, сыходзіць нумар 99, нападнік Артём Варанковіч, уступае ў гульню нумар 12 Сергей Казека. Напэўна, зараз Марозік пайдзе наперад на пазіцыю форварда. Сергей Казека, магчыма, як апорны паўабаронца уступіць у гульню. Так, бачу я зараз, што Казека вось у апорную зону пайшоў. Зараз атрымоўваецца, пайшоў ён замест Баранова. Баранов наперад разам з Намікатам на атакуючых паўабаронцаў, а Марозік наперад на
на цэнтральнага нападніка пайшоў. Дык вось, калі ўжо казаць пра нейкія мерапрыемствы святочныя напрыканцы, пра якія да апошняга моманту незразумела, ці будуць яны ці не. Але калі казаць ужо вось пра гэтае сімвалічнае дасягненне, я нагадаю, што крумкачы удзельнічаюць пасля небяспечнага моманту, пра гэта пагутарым. Тут Туркспорт спраўляецца без фола. Дык вось, з 22-го года крумкачы удзельнічаюць у менскім дывізіёне другой лігі, гэта атрымоўваецца ўжо 5-ты год. І цікава, што ўсе 4 мінулыя разы крумкачы другое месца займалі. Так, вось зараз Ладуцька павінен быў вырашаць. Ну, гэта пенальці, канешне. Добра, Баранов прайшоў па фланзе, аддаў на Ладуцьку. Абаронцы Туркспора ўжо просто так па-хакейнаму, вось у хакеі гульцы бросаюцца, так пад шайбу, вось так пад мяч бросіўся абаронца Туркспора. І здавалася, ўжо адбіліся, але Мукудзі, неяк зусім ужо незразумела руку гэтую выставіў, неяк зусім па-гандбольнаму. Вось была рука Бога ад Марадоны. Мукудзі ўсё ж не Марадона, таму гэта пенальці, і Януш Ладуцька зараз павінен рабіць лік 3-0, не забіў перад гэтым момант, павінен забіваць зараз Мукудзі. Так, зараз Януш Ладуцька забівае 3-й гол. Януш Ладуцька прабіў у правы вугал ад сабе, прабіў так даволі моцна, даволі ўпэўнена. Кірыла Хоміч прыгнуў у другі вугал, і лік 3-0. Вось зараз ужо дакладна стала крыху спакойней. Да, счет стал еще более комфортным. Несколько наблюдений, кстати, вот тоже. Мяч Наблюдение, рассуждения. Сейчас объявят капитана. Так, віншуем Януша Ладуцька, ведаем, што добра ён пенальці забівае, рэалізуюць зараз. Януш Ладуцька. Хотел бы сказать, что очень тепло поприветствовали болельщики выход Сергея Козяка. И, опять же, интересно твое мнение, как ты считаешь, это, опять же, не будем говорить, что это подпремиальные, понятное дело, что нет, это дань уважения заслуженному, уважаемому человеку, или же это скорее попытаться успокоить команду, вывести на поле такой глыбу опыта, которая своими действиями вселит какую-то дополнительную уверенность, потому что нервозность до 3-го мяча чувствовалась, она была прям заметно ощутима. Сергей Васильевич Козяка, ён памятам, як ён гуляў за нас у мінулым сезоне. Для другой лігі гэта выдатны гулец, канешне. Ён быў адным з лідараў у нас. І таксама ён часта ўваходзіў там у гульню на 45 хвілін. Зразумела, што можа фізічна ўжо там 90 хвілін цяжкавата гуляць Сергею Васильевичу, хаця ён таксама ўмее гэта рабіць. Але, гэта той гулец, які можа ўзмацніць нашу каманду. І вось я, шчыра кажучы, чакаю, што калі будзе нейкая патрэба ў гэтым фінальным этапе, калі, можа, там, неяк мы недастаткова ўзмацнімся перад фінальным этапам, хтосьці з гульцоў там неяк будзе не так добра гуляць, як і гэтага чакаюць, я чакаю, што Козяка ўсё ж дапаможа нам менавіта і як гулец, не толькі як трэнер. Вось зараз выконвае ён стандарт. Нейкая такая задумка была не зусім зразумелая, вельмі ўсё проста. Прачытаў яе Туркспор, мяч крумкачы захавалі. Зараз стрэл ад Радзівонава ідзе міма брамы. Дык вось, мне здаецца, што Козяка гэта якраз такі гулец, які дакладна ўзмацніць нашу каманду, і я думаю, што сёння гэты выхад на замену быў запланаваны. Магчыма, вось у стартавым складзе не выйшаў, таму што цяжкавата 90 хвілін на поле правесці, але было запланавана, што ў другім тайме ён вось так гульню ўзмацніць. Мне падабаецца гульня Козякі, ён такі, канешне, такія перадачы ў духу праймавага Андрэя Пірла любіць раздаваць, такія, магчыма, крыху вальяжна, але, вельмі добра ён гульню чытае, вельмі добра ён бачыць, як там гульцы крумкачоў наперадзе адкрываюцца, закідвае на іх, так вось, як быццам у мячы нейкі там дрончык, які гэтым мячом кіруе, дакладна ў ножкі партнёрам па камандзе аддае дальнія перадачы. Вось гэтых перадач ад Козякі таксама сёння чакаю. Выдатны гулец, дасведчаны, вопытны, здаецца, і сёння павінен таксама што-небудзь цікавае і вельмі такое прыгожае прадэманстраваць нам усім. Будем на это надеяться, будем наблюдать. Но мне все-таки кажется, что это все-таки еще и добавление какого-то спокойствия на поле, потому что в очередной раз скажу, что нервы присутствовали, вот благо случился пенальти, случился 3-й забитый мяч, и да, можно выдохнуть, можно, кстати, попробовать наконец-таки реализовать наши прогнозы, потому что пока мы довольно далеки от них.
Так, і вось зараз Туркспор бяжыць наперад. Ну, у тваім прагнозе быў яшчэ гол Туркспора, і вось шансы ёсць. Шансы ёсць, і біў зараз Яўген Жэўнераў. Арсень Кудзін на месцы, Арсень Кудзін... Яму, конечно, крыху сёння шансуе. 2 разы за яго гуляла штанга, яго брамы. А зараз упэўнена, зараз выратоўвае. І вось пад нашыя словы пра тое, што трэба нам больш упэўненасці, мы бачым, што сапраўды упэўненасць трэба, бо працягвае Туркспор моманты ствараць. Так, і вось зараз не паразумеліся неяк. Там Коскін на Міката забегаў, але ну, накрылі ўжо Марозіка, пакуль аддалі на яго перадачу. Так, і вось зараз працягваецца атака, Коскін на Міката, трэба гэта рэалізоўваць. Афсайд. Канешне, становішча па-за гульнёй, і крыху вось той арбітр, які сёння ў жоўтай іншай форме, ён так крыху позна афсайды сёння фіксуе. Ну да ладно. Рыхтуецца, дарэчы, выйсці на поле. Нумар 22, Даніла Гаўрыльчук. Даніла Гаўрыльчук, чалавек, які добра паказаў сябе на перадсезонцы, атрымаў на перадсезонцы цяжкую траўму. І зараз, мне здаецца... Так, першую жоўтую атрымлівае тым часам нумар 7 Андрей Авіжань. Зноў-такі вяртаемся да хакейных тэрмінаў. Тут ёсць небяспечная гульня высоко поднятай клюшкай, вось тут небяспечная гульня высоко поднятай нагой. У голову Сергею Казекі крыху прыляцела. Здаецца, з Казекам усё ў парадку. Гульня працягваецца, жоўтая для Туркспору. Дык вось, Гаўрыльчук неяк форму не можа сваю набраць. Неяк яго фірмовай хуткасці, яго фірмовага дрыблінгу не бачым мы. І, шчыра кажучы, Гаўрыльчук мае праблемы з тым, каб мець паразуменне з партнёрамі і выкарыстоўваць яго як латараля. Не зусім Гаўрыльчук з партнёрамі разумеюць адзін аднаго. Праблемы з гульнёй у абароне ёсць у Гаўрыльчука. Вось калі не сёння, то калі даказваць. Так. И зараз... Прости, перебью, да, был очень красивый проход в исполнении Сергея Козяка. Это прям такая эталонная история была. Чуть-чуть не получилось, чтобы сделать выверенный точный пас, но в целом это все было очень красиво. А вот мы видим огроменное недовольство со стороны тренерского штаба Крумкачей. Начинают нервничать игроки Туркспор, начинают грубить, фалить. Не хотелось бы, чтобы игра скатывалась в какую-то, не знаю, не потасовку, но какую-то грубость, потому что зачем? Ну, для чего это нужно? Ну, конечно. У Туркспора ўжо хутка заканчэнне сезона, і я думаю, напрыканцы сезона траўму таксама атрымліваць непрыемна. У Крумкачоў наперадзе самая важная частка сезона, таму, канешне, зноў-такі вось зараз пры гэтым ліку ўжо дакладна можна сказаць такую банальнасць, што галоўнае без траўм. Так, зараз мяч мог пакінуць вас без каментатара. Что-то не то говорим, какой привет передали нам. Так, мне здаецца, якраз гульцы Туркспору вынеслі. Гульцы Туркспору пачулі нас, вырашылі на каментатарах таксама крыху. А значыцца, ну, траўма каментатара не так страшна, як траўма футбаліста. Каментатара у нас шмат таленавітых, таму. Ладно, Іван Радзівонаў будзе пасля гэтага выносу ўводзіць мяч з аўта, і ўсё не ўвядзе, бо замена па пазіцыі. Ягор Антанович поле пакідае, і замест яго выходзіць нумар 22, мы пра яго ўжо казалі, Даніла Гаўрыльчук. Антанович, напэўна, не змог усё ж сябе сёння праявіць. Нейкія вось яго стандарты нічым не скончваліся. Не ведаю я, з какім настроем Антанович поле пакідае. Але, ну, у каманды ўсё добра, таму, напэўна, настрой таксама нядрэнны. Так, зараз Ладуцька галавой, на Міката таксама галавой. Мяч даволі доўга быў наверху. І вось, трэба Марозіку адпрацаваць. Марозік гэта робіць. Мяч у Мікаты. Ух! Добры такі рух быў ад Мікаты. Вось, паміж двума гульцамі Туркспору ён мяч прабрасваў і, напэўна, ужо порваўся ў штрафную пляцоўку. Вось толькі праз такі жорсткі фол яго супынілі. Фол зразумелы, тут, канешне, мог быць небяспечны момант, але штрафны і так даволі небяспечны атрымоўваецца зараз. Так, і зараз вырашаюць якраз Ладуцька і Баранаў, як яны выканаюць гэты штрафны. Няма на поле Антановича, так, няма Антановича, няма Старыкова, няма Тамковича, няма ўсіх, да каго мы звыклі, што яны могуць выканаць штрафныя. Вось Баранаў прабег міма мяча, Ладуцька якраз на Баранова, цікава атрымалася. І з мячом Гаўрыльчук
Застаўся мяч у Крумкача пасля гульні Гаўрыльчука, але ну вось навесы у нас пакуль не вельмі атрымоўваецца выносіць абаронцы Туркспору гэтыя навесы. Я думаю, что в этом розыгрыше ребята перехитрили сами себя, потому что как-то видно было, что что-то пошло не по плану. Момент для удара был упущен, и потом уже атака скатилась в позиционную, далее последовала потеря, и благо со стороны Туркспора тоже потеря мяча. По поводу Туркспора хотел сказать, что не хотелось бы, чтобы команда скатывалась в грубость, потому что сегодня очень достойно играют, были очень опасные моменты, ни один, ни два, и мы это видели, отмечали, это и Штанга, и Крестовина, и то есть команда может бороться, может показывать какой-то интересный контратакующий быстрый футбол. Вот на этом бы и стоило, наверное, делать акцент, а не на каких-то грубых фолах. Понятное дело, что настроение не очень, проигрываешь, результат давлеет, но все же как бы нужно оставаться в каких-то спортивных рамках, спортивно-уважительных, и этого команде желаем. Опять же, хочу очень сильно ошибаться, но как будто бы первый кандидат, если его не заменят на красную, к сожалению, карточку в составе Туркспора, это Андрей Вижень, потому что заведен, играет грубо, и где-то так, я думаю, на карандаше у главного судьи. І ўжо была жоўтая картка якраз у яго, так. Так, ну што, чарговы кутнік. Гаўрыльчук якраз ля мяча, цікава, можа Гаўрыльчук нешта іншае прымусуе. І добра, мне здавалася, Гаўрыльчук навешваў, але Туркспор, вось Туркспор на стандартах другі паверх выйграе ў сваёй пляцоўцы, і зараз пасля такіх некалькіх стат абаюдных мяча, мяч у Туркспора, рыхтуецца у Туркспора шмат заменаў, пакуль не дае арбітр іх правесці. У тым ліку будзе замена брамніка, і адразу трое палявых гульцоў увайдуць у гульню. Брамнік рэзервовы Артём Лукібі. Яшчэ пра ўсе замены таксама абавязкова мы, канешне, паразмаўляем, калі яны адбудуцца. Пакуль суддзя паказвае, што трэба гуляць, ужо даволі доўга гульцы Туркспора рэзервовыя вось гэтыя чакаюць. Чакаюць уваходу ў гульню. Так. Ну што, крумкачы без фола перахапілі мяч, а вось гэта ці не фол на Марозікі? Не, суддзя паказвае не фол. Ляжыць Марозік на газоне. Сапраўды, у другім тайме вось вельмі шмат гэтай жорсткасці. Вельмі шмат нашыя гульцы атрымліваюць па нагах. Якраз Андрей Вижень зараз з мячом. Вельмі няўдалая перадача. Гаўрыльчук бяжыць наперад. Так, Гаўрыльчук, такая стеначка з Барановым. Гаўрыльчук урываецца ў штрафную. Падаў Гаўрыльчук на пенальці, але ну не. Зусім так, калі ўжо падаць, то так фірмова па-балканску, вось так прыгожа, а тут ну неяк зусім было бачна, што выпрошвае пенальці Даніла. Ну да ладно, зараз з мячом Туркспор. Так, фол, напэўна, нейкі быў там штуршок з боку Марозіка, свіснулі фол, і вось нарэшце замены Туркспора. Сыходзіць з поля Максім Канеўскі замест яго Яўген Шэўчук, замест Кірылы Хоміча брамніка, рэзервовы брамнік Артём Лукібі. Так, чакаем. Так, і вось нібы нас пачуў галоўны трэнер Туркспора, бо Андрэя Віжень, які хадзіў зусім побач з чырвонай карткай. Нездаволены Андрэя Віжень, канешне, сваёй заменай, вельмі так эмацыйна рэагуе. Замест яго ўваходзіць нумар 6, туркменскі легіянер Аманмурат Кутлыеў, і яшчэ адзін гулец, які рыхтуецца, Александр Чурэйка. Вместо 16-го номера, вместо Гушчы Сергея Гушчы. Так, ну цікава, што пры гэтым застаецца вось на полі, калі я нічога не прапусціў, канешне, вось мне здаецца, застаўся на полі Кірыла Хмылко, так, бачу я на полі Кірыла Хмылко. Гулец, пра якога шмат казалі сёння, канешне, ёсць яшчэ час, магчыма, штосьці зменіцца за гэтыя 20 хвілінак, якія мы яшчэ будзем сёння гуляць. Для мяне Кірыла Хмылко, канешне, нягледзячы на гэтыя две штангі, нягледзячы на не самую лепшую рэалізацыю, MVP у складзе Туркспора, пра MVP ў складзе Крумкачоў, думаю, яшчэ пагутарым бліжэй да конца матчу. Пакуль што вось Казека з мячом, Казека. Ну што, чакаем чаго-небудзь прыгожага. Казека з мячом. Добра знайшоў рашэнне на Гарзельчыка. Так, ну просто такая вось. Я шмат казаў пра кароткія, пра доўгія, дакладней, перадачы ад Сергея Казекі. Шмат казаў, што Казека у духу Пірла так закідвае далёка наперад, але ну кароткія такія добрыя перадачы ў стылі Родры таксама Казека раздае. Ну ладно, зараз Гаўрыльчук з мячом.
мячом, Гаврильчук навес, і стрэл галавой ад Баранова. Баранов, ведаем, умее біць галавой, умее забіваць, але вышэй за браму. Вось сышоў Кірыла Хоміч, казалі ўжо пра яго, крыху разышліся ацэнкі яго гульні сёння. Ну, не так это прынцыпова, насамрэч. Паглядзім, Артём Лукібі ці захавае сёння браму сухой, ці будуць яго нейкія моманты, каб сабе праявіць, бо Артём Лукібі другі брамнік Туркспора. Магчыма, калі сёння сабе праявіць, можа ў наступным матчы ў старце выйдзе. Таксама матывацыя ёсць. Так, ось зараз добра прэсінг, Наміката адбірае, Арыбгаджыеў на Баранова. Ладуцька трэба стрэліць, Ладуцька. Ой. Прабачце, ўжо на нейкія зусім заўзятарскія эмоцыі я перайшоў. Па-першае, вось под мои слова, Артём Лукібі, ну, Кирилла Хоміч, конечно, мне здаецца, справіўся б з гэтым мячом, вось без... Да, давай отметим шикарный удар. Шикарный удар. Так, стрэл быў шыкоўны такі стрэл ад Ладуцька, вось без крыўдаў для Артёма Лукібі, але неяк зусім няўпэўнена ён згуляў, і здавалася, што мяч ужо ідзе ў браму суперніка. Здавалася, што мяч залеціць і так, Баранов апынуўся на сваё месца, Баранов вырашыў дабіць, а далей штосьці зусім незразумелае. Нейкая містыка, просто я не разумею. Алексей Баранов, такі хладнакроўны гулец, вось такі стрэл выдаў. З усімі бывае. Добра, што гэта адбылося зараз, калі лік ужо 3-0. Показалось, что будет слишком просто и неинтересно, поэтому решил как бы разрядить обстановку. Ну, вырашыў так крыху павесяліць гледачоў, бо, ну, магчыма, гэты момант, гэты стрэл, гэтая гульня кіпера і гэта дабіванне ад Баранова, напэўна, самы яскравы момант гульні, які не завяршыўся голам. Ну ладно, працягваюць крумкачы тым часам атакаваць. Вось пасля 3-0 ужо крумкачы шмат атакуюць. Даніла Гаврильчук на Коски на Мікату. Коски на Міката на Гаврильчука скидвае. Гаврильчук не вельмі ўдал навесіў, але вось зараз Казека з мячом. Казека аддаў на Ладуцьку. Ладуцька актыўна. Ладуцька вось зараз быў блізкі да таго, каб забіць. Ладуцька на Коскі. Гаврильчук навешваў у штрафную пляцоўку, але нумар 4 Андрей Момат ад пачатку гульні гуляе ў абароне, гуляе даволі надзейна, насамрэч. Чарговы кутнік. Ну что, вось твоя ставка, забьем сегодня с кутнику ці не? Только что хотел сказать, что раз уж мы тут топчемся по футбольным клише и вот этим вот стандартам, то да, гол назревает, безусловно назревает, и вот этот вот забавный момент, который мы обсудили вдоль и поперек пару минут ранее, он тому подтверждение. Я думаю, что сейчас нет, но в ближайшее время что-то должно произойти. Сейчас нет. Вось, на жаль, у нас няма, конечно, нейкай статыстыкі, вось, там... Количество стандартов, да? Так, там вельмі было б цікава паглядзець, колькі кутнікаў. Вось, Рустат, наколькі я ведаю, зараз Рустат дае статыстыку па вышэйшай, па першай лізе. Абраціце, калі ласка, увагу на чэмпіянат Менску, тут таксама цікава. Вось, падлічыце тут там XG, ну і таксама колькасць кутнікаў, яе можна падлічыць самім, але ж, ну, крыху не да гэтага. Вельмі шмат кутнікаў, і нічога з іх не забілі ўжо. Чарговая гульня, калі такая сітуацыя у нас даволі сумна. Ну ладно. Так, зараз у нас Сергей Казека, Казека Прыгожа, Казека на Дабішчука, Дабішчук. Напэўна, Дабішчук чакаў, што Казека якраз пабяжыць наперад. Казека не пабег, страцілі мяч. І вось зноўку зараз на правым фланзе Кірыла Хмылко адкрываецца даволі перспектыўна. Проста не ўбачылі яго гульцы Туркспора, а разам з Кириллом нікога побач не было. Обошелся момент, да, потому что заметь своего забегающего игрока ребята из Туркспора могла бы случиться очередная опасность, потому что мы помним, что по первому тайму, да и, в общем-то, по второму тайму основная угроза исходила как раз-таки из ног 11-го номера Туркспора. Быстрый, юркий, со смещениями с флангов в центр, да, все про него, все прекрасно. Благо, но наше благо, у него не совсем хватало точности. Радзівонаў на фланзе. Радзівонаў, нягледзячы на тое, што цэнтральны абаронца, ну, вельмі актыўна да нашых атак падключаецца сёння. Радзівонаў бяжыць наперад, Радзівонаў праходзіць. Часам гэта атрымоўваецца цікава, ну, але зараз нічым не скончылася. Так, атака Туркспора, Казека верховую барацьбу прайграў, нумар 5. Не разобрались, да, между собой игроки Туркспора и нанесли даже, по-моему, травму. Лежит на поле Владимир Живниров.
Ладуцька павінна не вырашаць. Ладуцька не першы раз уже ў гэтым матчы б'е Ладуцька. Зараз Ладуцька б'е вышэй за браму суперніка. Так цікава, вось Уладзімір Жэўнераў, атрымоўваецца, ён выйграў адзінаборства гэтае на другім паверсе ў Казекі, але не выйграў у нумара 6 Кутлыева Туркспора. Ну, добра, што ніхто не пастрадаў, траўм няма. Да, у нас очередная замена. Так, Мікіта Готовится. Кухцік рыхтуецца. Мікіта Кухцік сёння на лаўцы апнуўся, ёсць яшчэ крыху часу. Так, зараз Ладуцька трэба вырашаць. Як же не шанцуе Ладуцька? Просто какой-то аттракцион упущенных возможностей, по-моему. Вось менавіта ў Януша Ладуцька 3 такіх небяспечных стрэлы толькі за апошні там хвілінак 5-7 колькі прайшло. Да. Так. Ну што, замена, уваходзіць Мікіта Кухцік у гульню замест нумара 10. Гэта у нас Коскі на Міката. Дзякуем Коскі за сённяшнюю гульню, актыўна даволі быў ён сёння. І замест яго выходзіць Мікіта Кухцік. Мікіта Кухцік, дарэчы, у сваёй кар'еры забіваў двойчы за крумкачы ў браму Туркспора. У тым ліку 1 гол ён забіў у гэтым сезоне. Памятаем, мы вось гэты 5-й уже гол за матч у браму Туркспора ў першым коле, калі менавіта мы казалі пра кутнікі, мы казалі, што крумкачы не забіваюць з кутнікаў, а тады менавіта якраз быў кутнік, і Мікіта Кухцік так пяткай прыгожа уваткнуў у браму Туркспора. Магчыма, сёння нейкую прыгажосць дасць, яшчэ крыху часу ёсць. Так, зараз Туркспор добра так атакуваў, здаецца, але ну ўжо вярнуліся крумкачы, больш пазіцыйна трэба атакаваць. Зноўку нумар 11 Кірыла Хмылко адкрываецца. Так, зноўку яго не ўбачылі. Ну, магчыма, просто не бачаць і не могуць аддаць такія далёкія перадачы. Баранаў на Марозіках, гэта нядрэнна, але Марозік не паспеў. Надзейна абарона Туркспора згуляла, і зараз ужо брамніка суперніка Лукібі нашы хлопцы прэсінгуюць, спрабуюць гэтую памылку знайсці. Мукудзі Баранава так прыгожа прыбраў, Мукудзі аддае на капітана, на Шарыпа. І вось узяў Туркспор крыху мяч пад кантроль. Цікава, нават зараз пры ліку 3-0 вось так Туркспор пазіцыйныя атакі спрабуе рабіць, і часам нават атрымоўваецца вось так мяч патрымаць. І ці гэта не фол? Добра, нават я так крыху павёўся, думаў, што свісне арбітр, але арбітр сёння, ну, здаецца, няма да яго прэтэнзіяў. Там, дзе ёсць фол, ён іх бачыць, там, дзе іх няма, кажа працягваць гульню. Выдатна судзіць сёння Русакоў. Дабішчук з мячом, Дабішчук у штрафной, Дабішчук на іншы фланг у выніку мяч пайшоў на Гаўрыльчука. Гаўрыльчук вось тут разабраўся з гульцом суперніка, але і што, без фола? Здаецца, без фола з ім разабраліся, ўжо казалася, гульцы Туркспора, але ў выніку разабраліся і мяч страцілі. Крумкачы працягваюць атаку, вось такі заброс на Марозіка. І мяч у Лукібі. Вось, я, конечно, успамінаю свой прагноз сённяшні, 7-0. Неяк, за 10 хвілін 4 мячы можна забіць, але, ну, не блізка. Можам успомніць вось гэтыя страчныя моманты, але ж, ну, і Туркспора момантаў страчных вельмі шмат. Вось, калі зноўку лічылі б гэтыя XG, на гол Туркспор дакладна нагуляў. І што там паказвае суддзя? По-моему, офсайд. Суддзя зажег флажок. Неяк зусім не зразумела там, бо спачатку заўзятары крумкачоў так апелявалі да арбітра, што там рукой гулец Туркспора згуляў, шчыра кажучы, не бачыў. Вельмі шчыльна там гульцы распалагаліся. Пасля арбітр як быццам ужо паказваў офсайд, але даў гуляць далей, і ў выніку штрафны. І вось зараз цікава, у нас ёсць Баранаў, які забіваў са штрафнога ў мінулых гульні, у нас ёсць Казека, які са штрафных за крумкачы таксама забіваў дальнімі стрэламі. Ну што, Васильевич проб'е, як лічыш? Я думаю, да. Мне здаецца, трэба даць Васильевичу, але, ну... Но опять же, пока по расположению футболистов вокруг мяча вообще нет никакой ясности, кто же будет исполнять, потому что... Напэўна, зараз і вырашыць. Это либо такие хитрые тактические действия, чтобы игроки Туркспора не смогли понять, чего ждать. Напэўна, зараз абмеркаванне. Не, Казека пайшоў наперад. Баранаў і Ладуцька ля мяча. Ладуцька біў сёння шмат. Баранаў таксама біў, памятаем мы гэта. Ну вось,
Зараз ёсць шанец у Баранова крыху так выправіцца за той момант. Опять же, не совсем уверенно действует замененный вратарь, поэтому я думаю, что на этом можно было бы сыграть, но очень неточный удар получился, Так. сильный, но... Вось здаецца, калі б папаў бы ўжо ў браму хоць куды-небудзь, хутчэй за ўсё заляцела б там. А так лік 3-0. Вось казалі мы, што ў мінулым сезоне, дарэчы, было 4-0 і 5-0 лік у двух гульнях. У пазамінулым сезоне там было 1-0, 8-1. У гэтым сезоне 5-0 і 3-0. Трэба яшчэ один гол забіць, каб вынік минулага сезону паўтарыць у нейкіх гульнях з Туркспорам. Напэўна, гульцы не думаюць пра гэта і нават і не ведаюць. Ну, каментатары ведаюць. Ладно. Я думаю, что да, опять же, игроки прекрасно понимают, что нельзя сбавлять обороты, нельзя расслабляться, потому что осталось играть совсем немного, и нужно просто довести этот мяч до спокойной, комфортной, уверенной победы. Более того, если они начнут, мне кажется, скажем так, валять дурака на поле, то есть тренерский штаб, который уже регулярно выходил и ходил по своей технической зоне, и, в общем-то, таким хорошим, добрым пихачем возвращал игроков обратно на поле, обратно в игру. І зараз Марозік ляжыць у штрафной пляцоўкі. Вось вельмі задаволеная заўзятар Крумкачоў. Мне, шчыра кажучы, вось я зноўку арбітра ўсё ж пахвалю, нягледзячы на тое, што мы каментатары з боку Крумкачоў, мне падалося, што там без фола супынілі Марозіка ў штрафной пляцоўцы. Мне падалося, што не было там ніякага пенальці, хаця перад гэтым праход Марозіка, канешне, добры быў. Але ляжыць Марозік, магчыма, ўсё ж была там нейкая сутычка. Контакт, скорее всего, был. Так. Опять же, помню, что искусственное поле, каким бы оно современным новым не было, оно довольно-таки жесткое. И отсутствие какого-то штрафного, наверное, подтверждается еще и реакцией тренерского штаба Крумкачей, потому что все довольно спокойно, никто не требует свистка, никто не требует карточки, поэтому все прекрасно все понимают, что игровой момент, неприятность, но на благо любителей Крумкачей наш игрок снова на поле, чуть-чуть прихрамывает, но разбегается, все будет в порядке. Так, думаю, все нормально будзе. Ну, карацей кажучы, чарговы рэспект Русакову. Усё вось добра тут убачыў, усё добра рассудзіў. Туркспор з мячом. Так, нумар другі Яўген Шаўчук. Яўген Шаўчук праходзіць супраць яго Казека. Казека не дае яму прайсці далей. Вось зараз такі прэсінг ад гульцоў Крумкачоў. І што? І перахапілі мяч. Добра, Дабішчук на Баранова, Баранов на Гардзейчык. Вось зараз добра Крумкачы уключыліся. Гардзейчык. Ну што, жадаюць Крумкачы забіваць яшчэ. Ужо панесліся наперад пад песні нашых заўзятараў. Ладуцька на Дабішчука. Дабішчук на Рыбгаджыева. На Казека. Ну што? Вось зараз чакаем чаго-небудзь прыгожага. Казека. Пакуль не. Закладывался на дальний удар, да, но нет. Пакуль не, пакуль такая спроба кароткай перадачы, страта, хутка мяч вярнулі. Вось зараз страта з боку Рыбгаджыева. Рыбгаджыеў не вярнуў мяч хутка, але ну добра, што вось зараз нашы хлопцы забегалі. О, потенциально опасный момент. Так, і гэта мог быць небяспечны момант, і працягваецца атака. Здавалася, што нашы абаронцы так ужо пабеглі ўсе наперад і не паспявалі за гульцамі Туркспора, але Туркспор сам затармазіў, як быццам гульцы самі не паверылі, што можна бегчы на браму Гудзіна, аддалі гэтую непатрэбную перадачу назад, у выніку тэмп атакі згублены быў. Вось перад гэтым я жадаў Крумкачы пахваліць, канешне, пайшлі наперад, магчыма, так крыху авантюрна ўжо, але пры ліку 3-0 можна. Жадаў пахваліць, што вось пасля 80-х хвіліны гульні Крумкачы пачалі прэсінгаваць як быццам так, як не прэсінгавалі ўсю гульню. Цікава, чаму? Ну, магчыма, што вось гэты буйны лік ўжо дае нейкай эмоцыі. Я думаю, что вот этот комфортный счет он во многом раскрепостил команду, наконец-то позволил ей играть в свой футбол, где-то даже, наверное, пытаться показывать какую-то красоту, говоря своими словами, где-то рисковать, потому что тут не так высока цена ошибки, поэтому можно попробовать поиспользовать все свои футбольные навыки. И поиграть, на самом деле, для болельщиков, которые, как всегда, прекрасны, как всегда, шумные, как всегда, приходят на домашние, да и не только на домашние матчи команды, стараются, поддерживают, бьют в барабаны, машут флагами, срывают голоса, и это все замечательно, это все часть игры, и без этого никуда. Поэтому болельщикам хочется сказать отдельное спасибо. Вы большие молодцы. І зараз Крумкачы з мячом. Так, Казека аддаў на Радзівонова. Ідзе ўсё наперад. Так, зараз Гарульчук на Радзівонова і зноўку на Гаўрульчука. Так, ну што, думаю, яшчэ раз можам пра гэта сказаць. Неяк зусім па ходу гэтага матча было гэта незразумела.
і неяк не хацелася бегчы крыху наперад, вось зараз уже напэўна можна. У выніку святкавання па выніку гэтай гульні будзе ці не? Судя по тем песням, которые поют болельщики на трибунах, да, все будет, потому что они поют, что чемпионы, оле-оле, поэтому есть все основания верить, что при положительном результате этого матча, в чем практически не сомневаемся, после финального свистка должна состояться какая-то приятная, радостная, симпатичная церемония. Поэтому предлагаем всем не выключаться, оставаться и насладиться. Пасля кутніка яшчэ крыху паразмаўляем пра тое, якія месцы ў сваёй гісторыі ўвогуле крумкачы бралі. Там, я думаю, такія даўнія заўзятары гэта ведаюць, але ну, трэба нейкі вось невялікі экскурс у гісторыю зрабіць, каб зразумець, чаму першае месца вось у Менску ў гэтым годзе яно будзе такое сімвалічнае, яно будзе вельмі прыемнае. Так, зараз Баранаў, ну што Баранаў, выправіць свой прыцэл ці не? Баранаў аддаў пакуль што на Ладуцька, Гаврыльчук, напэўна, будзе вось тут прастрэльвае, Туркспор спраўляецца, Ладуцька спрабуе біць. Дык вось, крумкачы у сваёй гісторыі 4 разы бралі срэбра Ось, жадаю я ўсё распаве. Было становішча па-за гульнёй, таму прабачым да Бешчука, канешне, зусім рэалізацыя такая, не такая, як мы чакалі. Дык вось, крумкачы ў сваёй гісторыі 4 разы ў гісторыі бралі срэбра другой лігі. Удзельнічаюць крумкачы 5-й сезон запар у менскім дывізіёне і 4 разы дагэтуль было другое месца. Розныя каманды перамагалі, Юні, Трактар, Энергетык БДУ, а крумкачы вось заўсёды побач, заўсёды на другім месцы. Тройчы ў гісторыі крумкачы 3-е месца бралі ў першай лізе. І вось першае ў гісторыі, першае з 14-го года, з году заснавання клуба, першае месца. Ну што, Баранаў, Вот. Вось якое ж святкаванне першага месца без Баранова. Баранаў нарэшце прыцэл выправіў. Добрая перадача, добра Баранаў, так як сапраўдны атакуючы гулец увараўся ў штрафную. І зараз ужо хладнакроўна рэалізаваў. Віншуем Баранова з забітым мячом. 4-0. Вось зараз усё атрымоўваецца як і ў мінулым сезоне. 5-0, 4-0 з Туркспорам па суме 2 матчаў. Ужо хутчэй за ўсё не зменіцца лік, хаця хто яго ведае, паглядзім яшчэ колькі. Минуту 4 играть, и все, нет, не все, конечно же. Ну, арбітр, конечно, можа ўжо хвілінку-другую дадаць сімвалічна, улічваючы, што лік ужо буйны. Мяч у браму футбольного клуба Туркспор забил номер 18 Алексей. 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 Алексей Баранов. Рады болельщики называют фамилию Алексея Баранова, скандируют ее. Счет 4-0, да. И я думаю, что как раз-таки сейчас тот случай, когда мы с тобой ошиблись в прогнозах, но, в общем-то, это как будто бы и не важно. Потому что положительный счет на экране, на табло. Кубок где-то уже готовится выходить на эту поляну. А у нас... А что у нас? У нас карточка за симуляцию или у нас пенальти? Неяк не зусім зразумела. Мне падалося, што арбітр паказаў... Нет, карточка игроку Туркспора, да, значит, это не симуляция. І мне здаецца, што там быў фол у межах штрафной. Мне здаецца, што паказаў арбітр на гэтую кропку пенальці. Ну, нет. Але не, за межамі штрафной, крыху за межамі штрафной. Быў фол, магчыма, зараз. Пасля... Напэўна, дам яшчэ час крыху паразважаць. Магчыма, ёсць у цябе нейкія думкі, хто MVP сённяшняй гульні. Трэба хутка будзе сказаць. Напэўна, бо ўжо зусім крыху засталося гуляць. Тайма дадаць на мінімум 2 хвіліны. 2 хвіліны, так, зусім няшмат у нас засталося. Казека на Кухціка. Ну што, зараз запихаюць фол на брамніку. Дык вось, хто для тебя MVP сегодняшней гульни? Очень сложно. Из тех матчей, которые я видел, мне выделять каких-то конкретных личностей, прям, чтобы был один человек, который MVP, поэтому вообще, мне кажется, крумкачи сильны своей командными действиями. И когда кто-то один выпадает, то все другие подстраховывают, помогают и закрывают там все проблемы, которые могут потенциально возникать. Кто сегодня выделялся, по моему мнению, это Кисуки, потому что первый гол, активность, помог как-то где-то успокоить игру и в целом делал много красоты на поле, поэтому отметил бы его и, конечно же, отметил, как и во все другие матчи, наверное, действия капитана.
Януша Ладуська, потому что скала глыба, повязка на руке, уверенность в глазах, и, в общем-то, это все передается всей команде. У Туркспора, наверное, стоит отметить самого активного, самого опасного игрока, это 11 номер. Кирилл Хмелко? Да-да-да, потому что мы с тобой не раз отмечали, что, в общем-то, практически вся та опасность, которая исходила от Туркспора, она исходила именно из его ног. Поэтому очень перспективный игрок, я думаю, что он уже может быть у кого-то на карандаше. В общем-то, желаю ему удачи в дальнейшей карьере. Поэтому MVP для меня нет. Есть игроки, которые максимально выделялись в этой игре. А так, хороший футбол, достойные команды, достойная игра в исполнении Туркспора. Мне понравилось. Так, ну, супалі наші, до речі, думки. Я так само хутка просто скажу. Я вже казав, на мой погляд, Кирилл Хмелко лепший гулець у складі Туркспора. І у складі Крумкачоў сьогодні для мяне лепшы Коцкіна Міката. Ну што, ужо афіцыйна можна пра гэта казаць. Вось зараз дыктар на стадыёне. Наша заўзятарка Екатерина аб'явіла аб гэтым. Крумкачы выбягаюць на газон. І вось зараз можна святкаваць. Віншуем з 14-го года першы тытул. Так, першы тытул у гісторыі футбольнага клуба Крумкачы. На 5-й год удзелу у менскім дывізіёне другой лігі. Крумкачы ўжо афіцыйна чэмпіёны Менску 26-го году. Бачым мы, калі я не памыляюся, Вергейчык стаіць на броўцы. Прыехаў сёння, паглядзеў на гульню Туркспора. Магчыма, убачыць Кирилла Хмелко. Парэкамендуе Хмелко Віктору Гончаренко. Магчыма, каго-нибудь з нашых гульцоў парэкамендуе Гончаренко. Ну, гэта так. Выносіць кубак на газон. Так, вось разважалі мы і перад гульнёй, і на працягу гульні, ці будзе сёння ўзнагароджанне. Ўзнагароджанне будзе на сваім стадыёне, на хатняй гульні. Кажам дзякуй Туркспору за гульню, но сёння, канешне, Крумкачы былі мацней. Таму крыху мы застанемся яшчэ пасля гульні. Крыху паглядзім на ўзнагароджанне, паглядзім на святкаванне. Крумкачы чэмпіёны, чэмпіёнскія крылы. Кажам дзякуй заўзятарам, заўзятары кажуць дзякуй камандзе. Здаецца, што вось перад гэтым сезонам, калі глядзелі мы на склад Крумкачоў, глядзелі на склады каманду супернікаў, пры ўсё павазе да супернікаў, але для Крумкачоў не магло быць іншага месца акрамя першага. Ну што, давайте, напэўна, Вергейчыка паслухаем, так? Уважаемые болельщики, ребята, вам тоже добрый вечер. Очень рад сегодня присутствовать на этой игре. Прежде всего хотел поздравить вас с заслуженной, уверенной победой в нашем дивизионе. Пожелать вам успешно представить наш город в республиканском этапе. Ну и дальнейших успехов. Я все-таки помню те Крумкачи, которые обыгрывали Шахтер, когда я был директором. Минская Динамо. Ребята, от всего сердца вам желаю прийти к этому. Спасибо. И заслуженный кубок. Таке цёплае слова ад Вергейчыка. Розныя былі адносіны ў Крумкачоў з федэрацыяй, але зараз, здаецца, ўсё добра і святкуюць Крумкачы. Узгадаў Вергейчык пра часы, калі Крумкачы перамагалі Шахцёр Менскае Дынамо. Шахцёр і Менскае Дынамо у суперніках у Крумкачоў у гэтым сезоне не будуць іншыя моцныя каманды. І, канешне, пажадаў Вергейчык, як глава Федэрацыі футбола Мінска, Крумкачы прадставіць горад Менск, сталіцу Беларусі ўжо ў фінальным этапе. Так, напэўна, асноўнае спадзяванне на менскія каманды менавіта будуць на Крумкачы. Канешне, трафей вельмі прыемны, першы ў гісторыі, віншуем, але галоўнае яшчэ наперадзе, конечно. Я просто предложу всем посмотреть на то, как взаимодействуют трибуны и футболисты. То есть это как какой такой единый живой организм. Так, магчыма, вось не так шмат сёння заўзятараў прыйшло, менш, чым звычайна прыходзіць на нашы трыбуны, але вось те заўзятары, якія абралі заместам таго, каб крыху яшчэ дольш там шашлыкі, напрыклад, паджарыць дзесьці за горадам, якія абралі сёння футбол, вось яны паглядзелі на першы ў гісторыі нашага клуба ўзнагароджанне. Шмат мы бачылі ўзнагароджанняў срэбранымі медалямі, такія ўзнагароджанні заўсёды вельмі балючыя, гідныя, але ну вось зараз сапраўдныя чэмпіёны і вельмі ўпэўнена прайшлі гэты сезон. 3 туры яшчэ засталося, пакуль што за 15 тураў адна нічыя, адна параза і 13 перамог. Вельмі ўпэўнена такія перамогі і над галоўнымі канкурэнтамі. Ну вось сапраўдная вось па мерках менскага дывізіёна гульня чэмпіёнская. Канешне, разумеем мы, што магчыма не хапіла дзесьці сапернікаў памацней для Крумкачоў, таму чакаем фінальны этап, там будзе значна складаней і адначасова значна цікавей, конечно. И у нас на поле самые приятные моменты — это единение болельщиков и футболистов. Жмутся руки, хлопаются плечи, и это все здорово и замечательно. Радость на лицах,
радость в глазах. И это то, ради чего все играется, ради болельщиков. Это здорово, это прекрасно. Так, і, канешне, такі супернікам, які апошні мог Крумкачоў заставіць, прынамсі на тыдзень без чэмпіёнства быў Туркспор. Туркспор згуляў добра, Туркспор насамрэч спадабаўся сёння. Туркспор ствараў моманты, Туркспор добра шчыльна гуляў у абароне, але Крумкачы, ну, канешне, сапраўдную чэмпіёнскую гульню паказалі. Прайшло ўзнагароджанне, гульцы падзякавалі заўзятараў, заўзятары падзякавалі гульцоў. Напэўна, як лічыш, Евген, напэўна, зараз трэба будзе ўжо развітвацца з заўзятарамі. Здаецца, асноўныя падзеі сённяшняга вечара прайшлі ўжо. Я думаю, да. Всем спасибо, кто смотрел, слушал. И тебе отдельное спасибо за такой прекрасный комментарий. Я думаю, что тебе точно нужно продолжать этим заниматься. Там все замечательно получается. Я думаю, что со мной согласится абсолютное большинство. Дзякуй, Евген. То ўзаемна, канешне. Было прыемна вельмі з табой, Евген, каментаваць таксама. Так, вельмі такі у нас атрымаўся каментар. Мне здаецца, сёння ўдалы атрымаўся. Евген, як мне здаецца, так, сапраўдна футбольны чалавек, які добра футбол разумее. Прыемна з тобой каментаваць. Моя любимая команда, так получилось, что я из Солигорска, она сейчас в Небесной лиге. И, кстати, Юрий Вергейчик для меня это прям такое напоминание из прошлого. Да, но как бы Цікавы. футбол жив, он будет жить. И Калі не памыляюся, Вергейчик быў галоўным трэнерам, калі Шахцёр першы раз у гісторыі чэмпіёнам стаў, так? Совершенно верно, 2005 год. То бок Вергейчик твою першую любімую каманду прывёў да першага ў гісторыі чэмпіёнства, а зараз першы ў гісторыі чэмпіёнскі кубак даў ужо Крумкачам, як ужо глава федэрацыі мінскай футбольнай. Да, Так символично. Забавно Символично. перейти, поэтому не будем углубляться, просто оставим все эти радостные эмоции болельщикам и будем прощаться, наверное, да? Так, рыхтуемся да фінальнага этапу. Засталося яшчэ 3 туры чэмпіянату Мінску, які абавязкова вам пакажам. Прыходзьце на трыбуны, падтрымлівайце Крумкачы. Крумкачы першы трафей у гісторыі заваявалі, але галоўнае наперадзе, галоўная барацьба яшчэ наперадзе. Дзякуй усім, дзякуй, што былі з намі. Да пабачэння, яшчэ абавязкова пачуемся разам з вамі. Да, берегите себя.